Гадаю, з учорашніх, а дакладней ужо сённяшніх начных падзеяў, як памятаем, у Менску каля стэлы пераможцаў адбылася сутычка з міліцэйскім спецназам, і на відэа, якое можна будзе зараз пабачыць, бачна, што калі спецназаўцы пачалі біць, я падкрэслю, бяззбройных людзей, кідаць камяні, тады людзі не разбегліся, а наадварот сабраўся натоўп, які даў сілавікам адпор. Шакалы! Положите на них, что стоим! Гаспадарства, і з апошніх навінаў у Беларусі заведзены крымінальныя справы па фактах масавых беспарадкаў і гвалту, чамусьці ў дачыненні міліцыі. Вось адносна бяззбройных грамадзянаў пра гэта нічого не гаворыцца. Кіраўнік следчага камітэту Іван Наскевіч заявіў пра тое, што следчым камітэтам распачатыя крымінальныя справы па фактах масавых беспарадкаў. Наскевіч нават заявіў, што можа быць прагражаць до 8 до 15 гадоў. Між тым, гаспадарства, ўжо зараз пераносімся ў цэнтральную выбарчую камісію, дзе агалошваюць афіцыйныя вынікі. Чакаем сігнал цэнтральнай выбарчай камісіі з добрым гукам. Пакуль што бачым толькі карцінку, но толькі вось карцінка ёсць ад цэнтральнай выбарчай камісіі, а па Центр избиркома Беларуси на ваших экранах. Глава Центра избиркома. Давайте послушаем, что она сообщает гражданам страны. 0,23%. По алфавиту сообщают данные по кандидатам. Первый по алфавиту кандидат в президенты Дмитриев. За него проголосовало 60 543 человека или 1,04%. Далее Конопатская Анна Анатольевна. За нее проголосовало 97 926 человек или 1,68%. Лукашенко Александр Григорьевич. За него проголосовало 4 652 423 или 80,23%. Тихановская Светлана Георгиевна. За нее проголосовало 574 312 человек или почти 10%, 9,90%. И последний это кандидат Черечень. За него проголосовало 65 784 человека или 1,13%. Против всех проголосовало 6,02% избирателей. Вот такие предварительные данные, которые будут, конечно, по мере подготовки заседания Центральной комиссии, посвященной итогу выборов, они будут уточняться. Но я не думаю, что они существенным образом изменятся. Эти данные коррелируются с данными участков закрытого голосования, где большую часть составляют как раз не военные. Их из 36 тысяч закрытых участков это только 6 тысяч. Все остальное. Итак, очевидно, что главные данные, которые только что на ваших глазах были озвучены в Центр избиркоме, касаются голосов, которые набрали. Дякую вялікі. Ну што ж, Ярмошына заявіла, агучыла афіцыйныя лічбы, кажа, яшчэ там штосьці будзе удакладняцца, але, напэўна, гэтак будзе гучаць афіцыйная статыстыка. 80,23 за
Александра Лукашенко за галоўную суперніцу яго Святлану Ціхановскую толькі 9,9%. Ужо зараз з намі ёсць тэлефонная сувязь з Менскам, працуе наша, пачакайце, мне падказваюць, яшчэ толькі злучаемся з нашым калегам, але затое у нас ёсць сувязь з вами, спадарства праз смс-паведамленні, можна іх нам пісаць. А вось падказалі, все-таки Алесь Папко ёсць з намі, наш калега. Алесь, вітаем цябе. Добрый день, прывітанне. Алеся, распавядзі, калі ласка, якая раніца ў Менску, як прачнулася сталіца, ці ёсць штосьці новае пасля ўсіх гэтых крывавых падзеяў увечары і ўначы? Раніца выглядае як звычайная працоўная раніца, акрамя таго, што ў сталіцы па сённяшні момант няма нармальнага інтэрнэту. Не адчыняюцца месенджеры, дрэнна адчыняецца большасць інфармацыйных сайтаў. Таксама ёсць паведамленні, што знялі блакады з дарогаў вакол Менска, каб даць людзям праехаць на працу ў цэнтр сталіцы. Акрамя скупых паведамленняў пра тое, што адбывалася ўчора, якія можна прачытаць на сайтах, вялікай інфармацыі пра тое, што адбылося ўчора, няма. Так што пакуль у інфармацыйным плане адчуваецца нейкі недахоп камунікацыі, недахоп інфармацыі в самім Менску. І, быць можа, вось вам зараз у студыі вядома нашмат больш, чым мне. Алесь, праваабарончы цэнтр «Вясна» літаральна вось-вось паведаміў пра тое, што затрымалі нашага калегу з Глыбокага, з метра Лупача. Што па журналістах у Менску? Таму што, ведаем, учора было у тым ліку паляванне і на журналістаў, сярод іх і на журналістаў Белсату, ці штосьці вядома пра лёс нашых калегаў? Наколькі я ведаю, учора была затрыманая наша каардынатар Ірына Слаўнікава. Таксама быў заблакаваны тэлефон аднаго з нашых аператараў. Што тычыцца іншых нашых калегаў, то, дзякуй Богу, ўсё з імі добра. Аднак, зразумела, што не працавалі ніякія месенджеры, і таму нешта даведацца, аператыўна звязацца з калегамі з рэдакцыі было вельмі цяжка. Гэта страшна ўскладняла працу. І ўвогуле журналіст, які вось працуе, не маючы добрай сувязі ані з рэдакцыяй, ані з калегі, ані з калегамі, адчувае сябе як камандзір падводнай лодкі, якая вось выйшла ў мора з нейкім заданнем. А што стала ў гэты час з роднай краінай, так камандзір не ведае. Таму праца ўчора была вельмі некамфортная, я бы так гэта назваў. Падыходзілі людзі, бачачы нашы камізэлькі прэсы, і пыталіся ў нас апошнія навіны, а мы проста разводзілі рукамі і казалі, што мы ведаем не больш, чым вы. Лукашенко вось пужаў падчас гэтай перадвыбарчай кампаніі ўвесь час 90-мі, выдумляючы усялякага кшталту міты, што там таго не было, сяго не было, і толькі ён усіх збавіў. Між тым, Менск, Беларусь, 2020 год, нібыта ці краіны, а пагружаецца у такую, скажем так, хмару адсутнасці інфармацыі, калі проста няма сецівая, няма ніякога злучэння. Дакладна. Алесь, раней, калі толькі меркавалася пра тое, што будзе ў Беларусі падключаны інтэрнэт дзеля таго, каб пазбавіць пратэстоўцаў каардынацыі, выказваліся меркаванні пра тое, што прынамсі доўга і глобальна гэта не будзе. Глобальна, як мы бачылі учора, ўсё-такі гэта адбылося. Але наколькі гэта доўга можа быць, таму што сярод меркаванняў, чаму не можа быць доўга адключаны інтэрнэт, таму што у тым ліку дзяржаўныя інстытуцыі, яны ўсе завязаныя на інтэрнэце, ці штосьці на дадзены момант вядома пра, магчыма, нейкія збоі у дзяржаўных інстытуцыях, у іх працы, альбо настолькі глуха зараз, глухая інфармацыйная блакада, што папросту чакаем, в прынцыпе, невядома чаго. На дадзены момант я не маю інфармацыю пра тое, што дзяржаўныя установы маюць нейкія праблемы з камунікацыяй, але
Вельмі шмат сапраўды сайтаў дзяржаўных установаў завязаныя на месенджеры, на чат-боты, і калі гэта ўсё не працуе, то зразумела і камерцыйныя установы, і дзяржаўныя установы не могуць нармальна працаваць. Я б звярнуў увагу на блакаванне тэлеграму. Беларускім уладам удалося зрабіць тое, чаго не змаглі зрабіць расійскія ўлады падчас пратэстаў мінулага году ці падчас спробаў блакавання тэлеграму 1,5 гады таму. І наколькі я ведаю, распрацоўшчыкі тэлеграму з Расіі самі зараз задумваюцца над тым, каб такая схема, якую прымянілі беларускія ўлады, не паўтарылася ў Расіі. Гэта вельмі трывожна, гэта значыць, што беларускія ўлады маюць дасканалыя тэхналогіі блакавання зашифраваных месенджераў. Ну, была гаворка, яшчэ раней паведамлялася пра тое, што Беларусь закупіла, у тым ліку, кітайскае абсталяванне, здольнае якраз заблакаваць асобныя элементы, сегменты інтэрнэту альбо яго і цалкам. Алеся, дзякуй вялікі за каментар. Будзем на сувязі надалей, беражы сябе, і тое ж самае для ўсіх нашых калегаў. Дзякуй вялікі. Алесь Папко, журналіст, на тэлефоннай сувязі з Менску, быў гаспадарства з намі. Тым часам сацыяльныя сеткі, хоць і былі блакаваныя, таксама шматлікія незалежныя сайты, аднак відэа ўсё роўна трапляла, у тым ліку сацыяльныя сеткі, у іншыя СМІ, і ўжо зараз можна зірнуць, пазбіраўшы на раніцу, як жа выглядала рэакцыя ўладаў на, я зноўку падкрэслю, мірны пратэст беларусаў супраць рэкордных папросту фальшаванняў вынікаў выбораў. Тут няма чаго дадаць, відэа без каментара. Не бойся, это не тебя. Это не ребенок. И люди пошли. Надо тоже выдвигаться.
Спадарства, па ўсёй Беларусі працягваюцца праблемы з інтэрнэтам, а пакуль няма інтэрнэту, тым больш заахвочваем вас пісаць смс-паведамленні, які мы будзем зачытваць, таксама дзяліцца важнай інфармацыяй. Вось што піша, напрыклад, адзін з нашых гледачоў. Відавочная реакция на личбы, оглашенные Ермошиной. Это полный бред. Лукашенко не мог набрать 80%. Это фальсификация 100%. Из моих знакомых все голосовали за Тихановскую. Люди не должны мириться с этим. Нам прямо в глаза лгут. Так само читаю еще одно смс-поведомление. Друзья сказали из Витебска, что в военные части завезли ОМОНовскую черную форму. Держитесь, родные, Нью-Йорк и вся Америка с вами. Таксама вось ёсць такое паведамленне. Все звоните на номер 123 и требуйте номера связи своих городов для возмещения ущерба по отключению интернета. Яшчэ один карыстальнік піша: жизнь потеряла всякий смысл, полная растерянность. Ну что, спадарства, мне падаецца, што ўсё ж разгубленасці у нас быць не павінна. Мы гаспадары на сваёй зямлі, так павінна быць, так напісана ў Канстытуцыі, што адзінай крыніцай улады у Беларусі з'яўляецца народ Беларусі. І мне падаецца, як учора ўначы людзі адстойвалі сваё права абіраць уладу, адстойвалі свае галасы. Думаю, што мы гэта яшчэ пабачым. Тым часам, спадарства, на тэлефоннай сувязі з горадні да нас да эфіру далучаецца наш калега Алесь Дзянісаў. Алесь, вітаем цябе. Вітаю. Алесь, учора адбыліся гарачыя падзеі таксама і у нашай з табой роднай горадні. Калі ласка, распавядзі, якая раніца у горадні, ці спакойна зараз як у Менску, што адбываецца, магчыма, штосьці з вечара і ночы, што не трапіла ў паведамленні медыяў, а стала вядома табе, калі ласка. Ну, автомобили ездят, люди по дорогах, так что, если вы думаете, что у нас танки стоят на улицах, то этого нема. Іншая справа, что, конечно же, вот в этом таким информационном вакууме мы находимся, просто никто ничего не ведает. Учора затрымана большасць городинских журналистов, ну, нам я могу назвать прозвище и имя, это Альгуня Камягина, Саша Саенко, Алексей Карис, Сергей Людкевич, это тих, яких я докладно ведаю, что затрымали. Было затрымано так само несколько сотен человек, а может быть, я просто не ведаю, разумеете, никто не ведает докладно колькость людей, яких затрымлівали. Справа в том, что не все одразу пошли на площадь советскую, то бок это наша центральная площадь, не все пошли, а значная колькость людей находилась на выборчих участках. Вот, и они уже пошли потом позднее. Я сам был там на месте, але я уже был довольно поздно. У той момент, коли ми прийшли з сябрами туди, я вже пішов туди не як журналіст, а просто як громадянин Республіки Білорусь. Ось, все вже було перекрито, уся совєтська була перекрита, і людей хапали просто по дворах. Ось, одного з моїх сябров, Дмитра Радевича, під час цих сутичок якби затримали. Ну, что еще сказать? То, что вот я сегодня еду заключать договор домову с адвокатом, потому что затримали еще кордониста Затекул. Я вот поеду в 12 заключать домову. Ну, потому что никто не ведает, никто ничего не отказывает. Кажется про то, что людей уже просто не хапало места, их уже звозили не только на Гае, а уже звозили в эту турму нашу центральную. Ось, так само учора зустрів чоловіка, який показав гематому, коли ми вже шли з собрання на Советскую площу, він показав гематому, що йому потрапило кулі гумової у ногу. Ось, то бок, ну, ось, со слов гэтага чоловіка, якого ми зустріли, використовували зброю і стріляли по людях гумовими кулями. Ну, вот это все, что пока что я ведаю, на самом деле.
Алесь, яшчэ такі момант, як ты таксама ведаеш, як все гарадзінцы ведаюць, калі нейкія важныя падзеі ад савецкіх часоў у нас пайшло, у нас ставяць блокпасты на мастах праз Нёман. Магчыма, ты бачыў альбо ведаеш, ці ёсць блокпасты ў цэнтры, а таксама каля мастоў? Ну, пакуль што я такога не чуў і не ведаў. Сёння паеду у центр, буду глядзець, і калі што, тэлефануйце, буду вам паведамляць. Алесь, будзем на сувязі, беражы сябе, таксама перадавай гэтыя ж пажаданні ўсім нашым, усім адэкватным людзям. Дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Алесь Дзянісаў, журналіст з Горадні, быў з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. Спадарства, як памятаем, учора адбываліся папросту жахлівыя, іншае слова тут не падабраць, падзеі. Як у Менску, гэтак і па ўсёй Беларусі адбываліся крывавыя сутычкі, інспіраваныя якраз сілавікамі ў той час, як дзяржаўныя прапагандысцкія тэлеканалы паказвалі дасягненне аграсектару, навіны пра ураджай і дажынкі. Памятаеце, як Лукашенко казаў, якая там палітыка, галоўнае нам тут дажынкі. Это было для яго самае важнае. Тым часам па ўсім незалежным медыа, ва ўсёй незалежнай медыасферы распаўсюджваліся відэа, што адбывалася насамрэч у гэты час на вуліцах нашай Беларусі. У прыватнасці, партал Тутбай змяшчаў відэа з Менску пра тое, як АМАП справакаваў дэманстрантаў на бойку. Давайте зірнем гэта відэа. Спадарства, заглядаю ў скрынку смс-паведамленняў. Вось што нам пишут. У прыватнасці, какие 80%? В глубоком мы все голосовали за Тихановскую. Так само читаю, процитую як есть. Я видел много в этом мире, но никогда я не видел придурка с тараканями усами, который гробит вот так страну. Так само есть поведомление. Все силовики из областных городов стянуты в Минск. В областях очень мало силовиков. Вельми багато так само поведомлення у таких солідарності з-за мяжы. Ганаруся своими суайчыннікамі. Вільня, з вами жыве Беларусь. Так само многие зноў такі поведомлення приватного характеру. Моя знакомая в Полоцке была членом комиссии. На время подсчета голосов попросили выйти. После показывали и дали подписать протокол подсчета. Отказалась, ушла домой. Страшная фальшь. Это сведчанні, які ўжо сталіся па сутнасці гістарычнымі. Між тым, спадарства, таксама вось мы размаўлялі з нашым гарадзенскім калегам Алесем Дзянісавым, едзе заключаць, падпісваць дамову з адвакатам. Пазатрымалі там таксама людзей, таксама стралялі гумовымі кулямі не толькі ў Менску, вось як бачым, таксама ў рэгіёнах. І таму актуальная інфармацыя, канешне, будзе ад праваабаронцаў. Яна з'явілася крыху раней, але актуальнасці не страціла. Гарачая лінія праваабарончага цэнтру «Вясны» на выпадак затрыманняў, калі сталіся сведкамі альбо хтосьці пацярпеў, і зараз гэта актуальна, можна звяртацца альбо непасрэдна праз сайт цэнтру «Вясна» spring96.org, альбо, калі ласка, некаторыя я вам нумары зацытую. Мабільны тэлефон гарачай лініі «Вясна» гэта 375 29 543
3866. У Менску гарадскія нумары гэта 377 55 40, таксама 394 67 11. Таксама на праваабарончым цэнтры «Вясна» обновляецца спіс наших суграмадзянаў, пра якіх, прынамсі, праваабаронцам стала вядома, што яны затрыманыя. Калі ласка, можна заходзіць і таксама дадаваць інфармацыю, каб ніхто не знік, таму што, на жаль, у такіх крывавых падзеях вельмі проста камусьці знікнуць, і лёс чалавека невядомы, і вельмі трывожна робіцца, улічваючы, што учора і ўжо сёння ўначы стралялі па людзях, кідалі гранаты, ад якіх разрывала грудныя клеткі, адрывала пальцы, прабівала скулы і гэтак далей. Папросту улады вядуць вайну супраць, я выбачаюся, я не буду казаць супраць уласнага народу, супраць беларускага народу, і таму, як учора казаў адзін наш суразмоўца Анатоль Міхнавец, на вайне як на вайне трэба адсочваць лёс суграмадзянаў, хто дзе знаходзіцца, спадарства, калі ласка. Калі праб'ецеся раптам праз інтэрнэт spring96.org, гэта праваабарончы цэнтр «Вясна», і тэлефоны ўжо рэгіянальна не буду зачытваць, ёсць таксама магчымасць звязацца праз Viber, Telegram, калі дзесьці не заглушылі. А гарадскія тэлефоны гэта 377 55 40 і, калі ласка, 377 55 40. Спадарства. Вось наконт таксама інтэрнэту, які не працуе, атрымоўваю мноства смс-паведамленняў, нават не паспяваю ўсе зачытваць, таму выбачайце, спадарства, калі штосьці не агучу. Поведомление видовочно со столицы. Многие в Минске не знают о событиях ночью. Интернет отключен. В организациях растерянность. Банковские услуги не работают. Безналичные платежи не проходят. Так само читаем поведомление: город за своих земляков, гнать усатого в гору, Познань с вами. Должен быть противовес этой фашистской пропаганде. Гэта відавочна наконт вынікаў выбораў, агучаных Ярмошиной, потому что папярэдняе паведамленне того самого карыстальника: когда штаб подведет итоги голосования, хотя бы то, что успели обработать и что известно, они должны выступить с заявлением. В любой стране, в любом месте в Беларуси, где честно считались голоса, Тихановская явно победила, а Лукашенко досталось несколько жалких процентов. У Ярмошиной, видимо, уже старческий склероз. Бабушка, иди на пенсию. Вот такие, господарства, есть у нас смс-поведомления от наших глядашоў. Мы будем працягваць их зачитывать. Так само есть такие поведомления. Усім, хто не выйшаў учора, павінна быць сорамна. Вырашаецца будучыня краіны, ваша будучыня і будучыня вашых дзяцей і ўнукаў. Ёсць таксама паведамленні, што варта выходзіць і сёння для таго, каб ўсё ж такі не ўпусціць перамогу. Вось такія спадарства, такая інфармацыя з Беларусі. Дзякую вам за ўсе гэта паведамленні. Зноў-такі выбачаюся, не паспяваю ўсе проста зачытваць. Ну, я пакуль хацеў бы рэмарку вось на адно з паведамленняў, якое ты зачытаў, наконт таго, каму павінна быць сорамна. Спадарства, все, 9 жніўня мінула, ўжо 10 жніўня усе спрэчкі наконт таго, хто пайшоў галасаваць, хто не пайшоў галасаваць, хто выйшаў, хто не выйшаў. Давайте адкладзем ужо і забудзем пра іх ужо ўсё. Зараз мы маем сітуацыю, якая тычыцца ўсіх нас. З аднаго боку, гэта улады, ашчэраныя міліцэйскімі жалезнымі шчытамі. Гэта шэрагі сілавікоў, з якіх у бок простых людзей ляцяць, прынамсі пакуль што, гумовыя кулі, а таксама светла-шумавыя гранаты. З іншага боку, ёсць папросту мірны народ, які вось так расстрэльваюць і узрываюць. І зараз зусім не час для нейкіх сварак, высвятленняў, нейкіх крыўдаў.
кожны можа зрабіць штосьці для бацькаўшчыны, і гэта не азначае, што абсалютна ўсе павінны кудысьці выйсці, як, напрыклад, сёння заклікаюць многія выходзіць зноўку на вуліцы. Салідарнасць мае шмат абліччаў, і дастаткова не быць абыякавымі, дастаткова нават дапамагаць іншым, дапамагаць пацярпелым. Калі вы бачыце на вуліцах, як было учора, калі людзі былі там, напрыклад, без прытомнасці, калі людзі былі пацярпелыя, можна дапамагчы ім і медычную дапамогу аказаць. Зараз паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», канешне ж, гэта далёка не поўны спіс, толькі ў Менску затрымана прынамсі 99 асобаў. Гэта азначае, што масавыя рэпрэсіі наперадзе чакаюць. Тут да баражбіткі не хадзі, гэтак будзе. Заведзеныя ўжо крымінальныя справы, як паведаміў слідчы камітэт. Патрэбная будзе салідарнасць у падтрыманні рэпрэсаваных, у тым ліку фінансавае падтрыманне для гэтых людзей, для іх сем'яў, для таго, каб працавалі адвакаты, каб былі перадачы. Калі не зменіцца сітуацыя ў Беларусі, то наперадзе, што нас чакае тое, што было дагэтуль, аднак больш замазаная крывёй, больш замазаная болем і слязьмі. І тут ніякіх ілюзіяў не мусіць мець. Тут патрэбнае, канешне, гаспадарства нашая з вами неабыякавасць і салідарнасць. У якой гэта форме, у якім гэта абліччы выявіцца, гэта ўжо не так істотна. Салідарнасці мала не бывае, салідарнасці і дзеянняў хопіць на ўсіх. Зноў-такі чытаем розныя паведамленні. Вот што піша адзін карыстальнік. Власти чистят интернет. Люди выложили фото и данные погибшего, но власти быстро удалили эту информацию. Эти фото только в памяти моей остались. Спадарства, тут відавочна гаворка про адзін са здымкаў учора, што адбывалася ў цэнтры Менску, дзе бачна, як чалавек ляжыць з выгляду, прынамсі, непрытомны і акрываўлены ў раёне грудной клеткі рана, і над ім схіліўся сілавік. Пакуль што дакладнай 100% інфармацыі у нас няма аб тым, што гэты чалавек загінуў, няма пацверджання гэтай інфармацыі. Хаця, зноў-такі, гэтае паведамленне сапраўды разляталася па сеціве, што учора ў Менску загінуў адзін чалавек. Таксама пытаюць людзі, што, дорогой Белсад, здравствуйте, есть ли информация о том, про другие небольшие города Беларуси? Так, ёсць. Гэтай ноччу людзі выходзілі ў многіх гарадах, у такіх як, напрыклад, Пінск, дзе каля нават 2000 стаяла ля выканкаму, дзе выходзіў старшыня выканкаму да мітынгоўцаў. Таксама там былі вельмі моцныя сутычкі з АМАПам. Людзі бралі палкі, жалезныя пруты, у міліцыю ляцелі сметніцы нават. Таксама была інфармацыя аб тым, што ў Кобрыне, напрыклад, міліцыя апусціла шчыты. Зрэшты, нават у вялікім горадзе, у абласным цэнтры Берасце, ноччу таксама, калі стаялі людзі, стаяў АМАП, амапаўцы апусцілі шчыты, і нават было бачна, як мітынгоўцы падыходзілі, ціснулі рукі міліцыянтам, крычалі «малайцы, малайчыны». Таму што спадарства заўсёды, вядома, ёсць злачынныя загады прымяняць сілу супраць свайго народу, але ўсё ж такі мясцовыя камандзіры, мясцовыя афіцэры, ад іх таксама шмат што залежыць. І няма нічога такога, што ёсць адна сістэма, а сумленне чалавека нічого не павінна вырашаць. Абсалютна не. Заклікаем сілавікоў памятаць, што яны прыцягалі на вернасць Беларусі і яе народу. І калі народ вырашыў, што ў нас павінен быць іншы прэзідэнт, калі народ вырашыў, што ён хоча жыць годна і свабодна, то гэтаму трэба дапамагчы. Сілавыя структуры ў любой дзяржаве ёсць для таго, каб абслугоўваць, дапамагаць, абараняць, ахоўваць свой народ, а не дзеля таго, каб абслугоўваць і ахоўваць толькі адну асобу, якая няздольная проста на сваім ментальным узроўні, няздольная прызнаць, што засталася абсалютна без падтрымкі людзей. Нездарма Лукашенко і казаў пра тое, што ён не ўяўляе сябе акрамя як прэзідэнтам. Але якім ты прэзідэнтам можаш быць, калі гэта прэзідэнцтва коштам крыві, коштам болю, коштам скрадзеных, зламаных
жыццяў. Тым часам спадарства з'яўляецца ўсё новая рэакцыя і не толькі ад простых грамадзянаў, але і ад высокіх палітыкаў з-за мяжы. У прыватнасці, вось толькі перадалі мне сённяшняя нота Міністэрства замежных справаў нашых заходніх суседзяў, палякаў у сувязі з сітуацыяй у Беларусі. На тле падзеяў, я пастараюся перакласці для вас з польскай, на тле падзеяў, якія адбываюцца зараз у Беларусі, Міністэрства замежных справаў Польшчы выказвае глыбокі занепакой брутальным здушэннем пасля выбарчых маніфестацый. Вострая рэакцыя сілавікоў, таксама выкарыстанне гвалту супраць мірных пратэстоўцаў, арышты шматлікія. Гэта ўсё немагчыма заакцэптаваць, немагчыма прыняць. І мы, кажа Міністэрства замежных справаў Польшчы, звяртаемся да ўладаў Беларусі, каб яны перасталі рабіць эскалацыю сітуацыі і пачалі ўрэшце паважаць самыя базавыя правы чалавека. І таксама спадарства ёсць заявы, выбачаюся, ад прэзідэнтаў Польшчы Анджэя Дуды і Літвы Гінтаса Наўседы. Таксама, калі караценька, яны кажуць, як суседзі Беларусі, мы звяртаемся да ўладаў Беларусі пра тое, што трэба паважаць і трымацца самых базавых стандартаў дэмакратыі. Мы заклікаем да устрымання, заклікаем сілавікоў да устрымання ад гвалту і павагі базавых правоў чалавека, свабодаў грамадзянаў, у тым ліку правоў меншасцяў нацыянальных, а таксама свабоды слова. Таксама гавораць Анджэй Дуда і Гітанас Наўседа, верым, што дыялог заўсёды з'яўляецца найлепшым метадам развіцця грамадства, а таксама дыскусіі на тэму рэформаў і усялякіх дзеяў палітычных. Таксама мы трактуем сувереннасць і незалежнасць Беларусі з найвялікшай павагай. І, выбачаюся, маем надзею, што ўсё-ткі з'явяцца варункі да паглыблення супрацы з грамадствам, а таксама дзяржаўнымі інстытуцыямі Беларусі. І мы перакананыя, што найбліжэйшае супрацоўніцтва з еўразвязам ляжыць у інтарэсах Беларусі. А таму мы хочам, каб дзверы для гэтага супрацоўніцтва заставаліся адчыненыя, і мы застаемся у гатоўнасці да далейшага падтрымання Беларусі на дарозе да паглыблення адносінаў з адзінай еўрапейскай сям'ёй. Спадарства, далей працягваю чытаць вашыя паведамленні. Дарагія суайчыннікі, кідайце працу і выходзьце, а МАП не павінен адпачываць. Как можно так плюнуть в лицо народа? Какие 80%? На совести ермошные все искалеченные и раненые. Я пожилой человек, я полностью с протестующими. Варшава с вами, братья и сестры, спасибо, что не сдаетесь, простите, не стоим с вами плечом к плечу, но духовно мы с вами гордимся, обнимаем. Жыве Беларусь. Тым не менш, тут ёсць ремарка, ўсё ж такі за мяжой таксама масава выходзілі людзі, і вядома, што калі хтосьці мае працу за мяжой, вучыцца, ці штосьці не можа пільна прыехаць у Менск, гэта абсалютна відавочна, тут няма чаго сябе вініць, на мою думку, шаноўнае спадарства. Салідарнасці хопіць на ўсіх, абсалютна. Тым часам, спадарства, давайте яшчэ вернемся да трагічных, брутальных падзеяў, якія разгортваліся ад учорашняга вечара і працягваліся гэтай ноччу. Відэа ад як наших журналістаў, гэтак журналістаў з іншых медыяў, незалежных медыяў, а таксама з сацыяльных сетак. Відэа пра тое, як выглядала рэакцыя уладаў, я зноўку падкрэслю, на мірны пратэст беларусаў. Без каментара.
слезинки моменты. Понимаешь? Очень мило, ну, видимо, что там. Молодцы, пофиксим ноги! Господарство, вяртаемся ў студыю. Вот что нам пишут. Номера горячей линии правозащитного центра «Весна» на экране заблокированы. Это вот на конт того контактного телефону, Валер, видовочно, про який ты казал некалькі хвілінаў таму. Это вот на конт менавіта праваабарончага цэнтру «Весна». Таксама праваахоўнікі пацвердзілі прымяненне супраць пратэстоўцаў вадамётаў, светлашумавых гранатаў і гумовых куляў. Чамусьці не гавораць пра тое, што яны і літаральна душылі людзей аўтазакамі, машынамі, ехалі на высокай хуткасці наўпрост у натоўп, спрабуючы разагнаць. Што сталася па выніку? Якраз чытаем сайт цэнтру «Вясна». На акцыі пратэсту ў Менску загінуў адзін з удзельнікаў. Як стала вядома праваабаронцам цэнтру «Вясна», у Менску загінуў адзін з удзельнікаў акцыі пратэсту, якая праходзіла ўвечары і ўначы з 9 на 10 жніўня ў Менску. Малады чалавек атрымаў чэрапна-мазгавую траўму, несумяшчальную з жыццём у выніку наезда на яго спецтэхнікі на праспекце Пераможцаў. Медыкі хуткай дапамогі, якія прыехалі на месцы здарэння, не змаглі яго ўратаваць. Таксама па звестках «Вясны» у менскіх лякарнях знаходзяцца дзесяткі пацярпелых у часе акцыі. Вядома, што 2 аддзяленні вайсковага шпіталя занятыя параненымі. Таксама пацярпела знаходзяцца ў больніцы хуткай медычнай дапамогі і ў 6 больніцах Менску. Праваабаронцы цэнтру «Вясна» Валянцін Стэфанович адзначае, што ўся адказнасць за трагічныя падзеі учорашняга вечара поўнасцю ляжыць на Міністэрстве ўнутраных справаў, Савеце бяспекі Беларусі. Менавіта іх дзеянні прывялі да трагічных наступстваў. Першая смерць за свабоду. Афіцыйна пацверджаная. Чалавек, які гвалтам утрымлівае ўладу. Цяпер мы ўжо ведаем афіцыйна, што ўжо ёсць беларус, які аддаў сваё жыццё за тое, каб была новая ўлада, за тое, каб лічылі галасы, каб Беларусь была свабоднай. Пакуль яшчэ не маем імя і прозвішча гэтага чалавека, але ўжо абсалютна відавочна, што ён будзе ў пантэоне нацыянальных герояў, што ў будучыні яго імем і прозвішчам назавуць вуліцы, нейкія іншыя важныя установы. Гэта вось першая смерць гераічная. Да падзей у Менску, гаспадарства, будзем вяртацца. Пакуль што пераносімся з дапамогаю тэлефона ў Магілёў. На тэлефоннай сувязі адтуль нашая калега Аліна Скрабунова. Аліна, вітаем цябе.
Так, прывітанне. Аліна, якая абстаноўка ў Магілёве на дадзены момант і ці ёсць нейкія новыя паведамленні з таго, што адбывалася ўвечары ўночы ў Магілёве, а таксама агулам пра сітуацыю, пра падзеі, што адбываліся ў вас? Тяжко сказать, что в Могилеве все спокойно зараз, потому что, конечно, жыццё ідзе далей, все пошли на працу, улицы пустые, але на души у людей вельмі неспокойно. Паўсюль зараз люди абмяркоўваюць і на працы, і на вуліцы, у кавярнях тое, чым скончыліся учорашнія выборы, чым скончыўся падлік галасоў. Вот нам прыходзяць ад сведкаў, ад назіральнікаў, ад праваабаронцаў новыя дадзеныя. Сёння чакаецца, што адбудуцца суды над усімі затрыманымі, ці хаця б над часткай затрыманых, якія ўчора АМАП і іншыя праваахоўныя органы затрымалі ў Магілёве на пратэстах. І вось за гэтым мы будзем сёння назіраць цэлы дзень. Ніякіх ахвяраў пакуль што пра ніякія ахвяры не паведамляецца. У сэнсе вось такія, якія былі ў Менску, ніхто не атрымаў, здаецца, цялесных пашкоджанняў, але проста былі затрыманы. Наконт затрыманай колькасці затрыманых людзей ёсць самая розная інфармацыя. Дакладна кажуць, што толькі першую хвалю затрыманняў гэта каля 30 чалавек, але праваабаронцы Борис Бухель, і он сцвярджае, што ў яго на карандашы ўжо ёсць 120 прозвішчаў. Людзі тэлефануюць, людзі пішуць у тэлеграмы, паведамляюць пра сваіх знаёмых, сябраў. А як развіваліся учора падзеі? Значыць, на выбарчых участках, а 8 пасля закрыцця, людзей сабралося небагата. Там 10 до 15 чалавек на некаторых участках фіксавалі назіральнікі, якія прыйшлі паглядзець, ўсё ж такі, які лічбы напішуць камісіі. Наконт гэтых лічбаў у назіральнікаў, конечно, вялікія прэтэнзіі, таму што так атрымалася, што па участках у Магілёве, дзе былі незалежныя назіральнікі, Святлана Ціхановская атрымала ледзьве там не 2-5% проста галасоў. І Лукашенко атрымаў, значыць, каля там 85-90, згодна тым пратаколам, якія вывесілі участковыя камісіі. Назіральнікі кажуць, што людзі, якія прыйшлі пад канец выбараў, былі проста вельмі ўзрушаны, яны былі незадаволены, не разумелі, як гэта так атрымліваецца, і не згодны з гэтымі вынікамі. Назіральнік і каардынатар назіральнікаў Владимир Краўченко паведаміў, што ў яго ёсць дадзеныя то, што участковыя камісіі былі вымушаныя напісаць такія лічбы, яны яму гэта пацвердзілі ў проста прыватнай размове. На участках, на якіх назіраў ён і яго назіральнікі, абсалютную большасць галасоў атрымала Святлана Ціхановская. Владимир Краўченко кажа, што былі такія старшыні участковых камісій, якія прыносілі здаваць адразу два пратаколы. Адзін з ужо надрукаванымі лічбамі, а другі пусты. І ўсё ж такі ніхто не пайшоў супраць гэтай сістэмы, як гэта было ў іншых гарадах, і мы ведаем, што там агучылі сапраўдны падлік галасоў, і перамагла Ціхановская. Ніхто на гэта ў Магілёве не пайшоў, на гэты момант невядома. І ўсё ж такі на ўсіх участках афіцыйна припісалі, што у Лукашенка там плюс-мінус 90, а у Святланы Ціхановскай зусім мізер атрымліваецца. І, значыць, усе людзі, которые былі незадаволенымі вынікамі гэтага падліку галасоў, яны сабраліся у цэнтры горада на пляцоўцы каля гандлёвага цэнтру Атрыум. Атрыум у гэты дзень ўжо адразу вырашана было зачыніць о 7 вечара, каб мінімізировать там выпадковых людзей, каб ужо зразумела, што там нічога не працуе, ніхто адтуль не выходзіць і не заходзіць, і каб людзі, напэўна, не маглі туды зайсці і схавацца. Карацей, яны былі да гэтага гатовы. Проста таму, што пляцоўка каля Атрыуму стала месцам збору вось гэтых папярэдніх летніх і вясновых акцый солідарнасці. Тут уже збіраліся подпісы за вылучэнне Ціхановскай, тут же збіраў свой мітынг сам Сергей Ціхановскі, калі яшчэ быў на волі. І, значыць, там сабралося па такіх падліках
праваахоўнікаў яны агучылі лічбу 300 чалавек, 300 жыхароў Магілёва выйшла на гэтую плошчу. Але вот сведкі кажуць, што людзі стаялі не толькі на плошчы, яны стаялі з аднаго баку дарогі, яны стаялі там, назіралі побач, карацей, з усіх бакоў, таму карацей, пра 1000 мы казаць не можам, але 300 лічбу удзельнікаў мы маем. Прыехала 4 аўтазакі, адтуль выйшаў АМАП. Як кажуць сведкі падзей, што для людзей было папярэджанне, што вы тут знаходзіцеся нібыта незаконна і просім усіх разысціся. Але людзі не разыходзіліся, і тады самых першых пачалі забіраць тых, хто быў сімволікай нейкай. Вось малады чалавек з чырвона-белым сцягам стаў першай такой ахвярай АМАПу. Здаецца, што былі яшчэ людзі затрыманыя да таго, як АМАП пачаў цясняць людзей. У стэпкі некалькі дзесяткаў амапаўцаў сталі і пачалі цясняць людзей у розныя бакі. Гэта, конечно, была тая першая хваля, калі адбылося каля 30 затрыманняў. І далей ужо все пратэстоўцы перамясціліся на іншыя вуліцы гораду. Паведамляюць, што таксама затрыманні вельмі доўга не сыходзілі амапаўцы і пратэстоўцы з вуліцы Ленінскай. Гэта пешаходная вуліца ў цэнтры гораду. Там быў таксама выпадак, што дзяўчыне стала дрэнна. І пры ўсім пры гэтым прысутнічалі праваахоўныя органы, якія, як кажуць сведкі, проста нічога не рабілі. Андрей Бодзелеў, гэта магілёўскі актывіст, ён мне паведаміў, што гэтай дзяўчыне стала дрэнна пасля таго, як яе хацелі затрымаць, а тое, што яна знаходзілася вось там, у цэнтры горада, куды пабеглі гэтыя пратэстоўцы. Іншыя сведкі, которые прысутнічалі пры гэтым, кажуць, што яны бачылі, што дзяўчына легла проста на зямлю, яна страціла прытомнасць, і стаялі пры гэтым міліцыянты, і нічым ёй не маглі дапамагчы, і хуткая таксама не ехала. Далейшы лёс гэтай дзяўчыны пакуль што невядома. Я спадзяюсь, што цягам дня мы пра гэта даведаемся. Скажем так, што на вуліцы Ленінскай ў гэты час знаходзіліся проста людзі, якія не хацелі прысутнічаць на пратэсце, ці, магчыма, пра яго не ведалі. Там вельмі шмат кавярняў, і ўвечары, у выходны дзень, там вельмі шмат проста гуляе людзей, адпачывае. І відаць, што гэтых жыхароў Магілёва таксама яны былі затрыманы, хаця яны не ведалі, собственно, у чым іх парушэнне, то, што яны выйшлі проста на вуліцу Магілёва ўвечары пагуляць. Але яны патрапілі, так скажем, пад руку АМАПу і былі затрыманы. І гэтыя дзеянні, разгон пратэстантаў, працягваліся з 8:30, калі яны сабраліся пад атрыумам, і прыкладна да 12 ночы. Яны яшчэ хадзілі па Магілёву і разганялі. Але вось наконт ужывання нейкіх спецсродкаў, усё ж такі усе сведкі, которые там непасрэдна былі, хадзілі і бачылі гэтае затрыманне, АМАП, яны не чулі. Не чулі, каб былі выкарыстаны нейкія светлашумовыя гранаты. Такога ніхто мне не паведаміў. Што яшчэ пра гэта расказаць? Аліна, па ўсёй Беларусі ёсць збоі з працай інтэрнэту. Інтэрнэт ледзьве практычна не заблакаваны. Таму відавочна, што бракуе таксама актуальнай інфармацыі, але дзякую табе за такое вялікае сведчанне. Ёсць непацверджанае паведамленне з горадні, што было настолькі шмат затрыманых там, што ажно не хапала месца ў пастарунках і развозілі па бліжэйшых раённых пастарунках у іншых гарадах. Ты кажаш, што ў Магілёве нават 120 асобаў былі затрыманыя. Ці вядома, ці хапала ўласна паўсюль месцаў для іх? І пытанне таксама другое адразу на ўздагон у сувязі з праблемамі з інтэрнэтам. Як працуюць увогуле ўстановы ў Магілёве? Ці няма праблемаў уласна з працай установаў? Разлічыцца карткай, дарэчы, ва ўстановах мы сёння змаглі. Проста самі спраўдзілі гэта на сваім прыкладзе. Яно ўсё працуе. Але напрыклад, выклікаць таксоўку мы не маглі ні ўчора ўвечары, ні сёння. Мы таксама не можам. З інтэрнэтам відавочна, што ёсць праблемы, іх адчувае весь горад. Зараз усе на сувязі толькі праз тэлефон. Не ўсе ўчора, пакуль яшчэ была сувязь, паспелі сабе усталяваць VPN, які працуе, які
дапамагае адкрываць там прыкладанні і сайты, скажем так. І яны зусім увогуле засталіся ў такой інфармацыйнай блакадзе. Мы паспелі гэта зрабіць, таму мы хаця б ведалі інфармацыю з тэлеграма, там з іншых каналаў. Але скажу, што зараз большасць сайтаў, навінных сайтаў у нас просто не адчыняецца ні пра што. Аліна. Працуюць Інстаграм, Тэлеграм. Так. Аліна, будзем тады цягам дня яшчэ звязвацца. Магчыма, будзе з'яўляцца новая інфармацыя. На гэты момант дзякуй вялікі табе за каментар. Беражы сябе, таксама перадавай гэтыя словы ўсім нашым калегам і блізкім. Дзякуй вялікі. Аліна Скрабунова на тэлефоннай сувязі з Магілёва была. А сёння зранку, нагадаю, кіраўніца Цэнтра выбаркаму Лідзія Ярмошна абвесціла афіцыйныя папярэднія вынікі галасавання. І вось паводле ранішняй афіцыйнай інфармацыі выраслі лічбы падтрымання Святланы Ціхановскай, але яшчэ выраслі лічбы і ў Аляксандра Лукашэнкі. Нібыта за яго аддалі галасы 80% прагаласавалых, там нават больш, і 23 сотыя. Прынамсі, гэтак сцвярджае Лідзія Ярмошына, што, праўда, хто ёй паверыць. Это такое, напэўна, рытарычнае пытанне. Спадарства таксама згадваем мы сёння шмат праваабаронцаў. Кампанія «Праваабаронцы за свабодныя выбары» запрашае на прэс-канферэнцыю, адкрытую прэс-канферэнцыю па выніках маніторынгу выбараў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Гэтая прэс-канферэнцыя адбудзецца сёння. Удзел у ёй возьмуць каардынатары кампаніі. Гэта Олег Гулах ад Беларускага Хельсінскага камітэту і Владзімір Лапковіч ад праваабарончага цэнтру «Вясна». Месца правядзення – гэта Менск, для увагі жыхароў Менску. Гэта культурна-асветніцкая установа «Журналістская майстэрня прэс-клуб» па вуліцы Кісялёва, 12-2Н, памяшканне 29. 12-2Н, памяшканне 29, вуліца Кісялёва. Час правядзення 12 гадзіна і ёсць тэлефон. Спадарства, гаварылі вы пра тое, што немагчыма датэлефанавацца, адключаныя тэлефоны. Паспрабуйце яшчэ вось такі нумар менскі 394 63 11, 394 63 11, а таксама ёсць электронны адрас elections 219 @spring96.org. Праваабаронцы застаюцца на сувязі, сёння дадуць прэс-канферэнцыю. Спадарства, яшчэ раз узгадаем, паглядзім, давайце відэа ад нашых калегаў, а таксама сацыяльных сетак ды ад іншых медыяў. Як выглядала рэакцыя ўлады на мірны пратэст беларусаў? Як вядома, ўжо на дадзены момант маем афіцыйна пацверджана, што маем загінулага пратэстоўца.
Я так закричала, что... Они сейчас с вами испугалась, Вера, что испугалась. Шел, сбил кого-то или что? Они кидаются в него. Это они кидают. Казака. Кузьмич! Молодец! Кузьмич, молодец! Господарства, я говорю про то, что прынамсі один чалавек памёр учора, загінуў падчас пратэстаў. Я сказаў, што гэта афіцыйная інфармацыя. Выбачаюся, можа не так можна было зразумець, гэта не інфармацыя ад дзяржаўных органаў, бо дзяржаўныя органы маўчаць, МУС маўчыць, нічога не кажа. Але гэта інфармацыя ад аўтарытэтнай крыніцы. Праваабарончы цэнтр «Вясна» Валянцін Стэфановіч сказаў, што уласна ад чэрапна-мазгавой траўмы, якая атрымалася ў выніку наезду спецтэхнікай так, на аднаго з дэманстрантаў, уласна адзін чалавек загінуў. Караценька, зараз яшчэ дам слова вам, гледачы. Вось смс-ка, рэакцыя на гэтае відэа. Это беспредел. Подтасовка результатов выборов, применение гранат и резиновых пуль, перекрытие дорог, отключение интернета и связи и многое другое. Нельзя оставлять это безнаказанно. Они должны ответить за все. Всеобщая бессрочная забастовка. Все это устроили за наш счет. Хватит кормить эту власть. І уже зараз господарства у нас на телефонной сувязі з Гомлю знаходится наша коллега Лариса Ширакова. Лариса, вітаем тебе. Вітаю. Лариса, распавядзі, калі ласка, якая абстаноўка зараз у Гомлі, а таксама што адбывалася учора ўвечары і ўначы у вашым горадзе, калі ласка, асноўнае? Ну, на сегодняшний не могу сказать, все спокойно. Зараз проехала по городе, как бы ничего надзвычайного не заважила. А учора я ездила, почала ездить по галоўных вуліцах на машине недзе о 7 године. Я заважила 4 автозаки, они стояли там
уздовж вулицы на площади Ленина 2 и 2 это площадь Повстания. И по всей этой улице Советской, такой самый великий проспект наш, стояли вельми короткую отлеглость, стояли весь час даишники. И невеликие патрули были по улицах, милицейские патрули. О 9 године люди собрались, ну, без чего-то 9, навіть полдевятого, люди собрались на драмтеатрі, это площадь Ленина, а МАП і стали їх затримлювати, ну як, не всіх затримлювати, там чоловік, напевно, 10 затримали вже біля драмтеатра. І стали виштурховувати людей на Советскую. Люди пошли по Советской. Они такими группами шли. Ну, прикладно, может быть, гулом во всем этом брало удел несколько тысяч человек, и эти вот группы сунулись, и они по Советской шли, доходили до площади Повстания, разворачивались и шли обратно. То бок машины там просто вот, десятки машин, и они просто весь час гудели, подавались сигналы, разворачивались, мабуть, на площади Ленина и снова ехали по Советской. И так вот весь час, вот годинами это все довжилось. Там на площади Ленина даишники весь час их супыняли, но я не ведаю, штрафовали их в цене. Вот это я не ведаю, потому что даишники там весь час працевали, те машины спыняли, які подавали этот сигнал. Вот. Ну, коли людей затрымлівали амапаўцы, люди кричали «Ганьба», там «Живе Беларусь», там, не ведаю, сыход, пераменаў. Ну, вот неяк так, пляскали, свистели. І ўжо недзе о 12 гадзіне, а пачатку першай, не, 12 мусіце, вже найбольшы хапун был на плошчы Паўстання, там, ну, ось аўтазакі пакавалі людзей, але колькі, мне цяжка сказаць. А ці былі нейкія сутычкі паміж людзьмі і сілавікамі, ці вось як паведамляюць з розных рэгіёнаў, не толькі ў Менску, і там таксама ў розных рэгіёнах стралялі гумовымі кулямі, кідалі гранаты, ці было штосьці падобнае ў Гомлі? Я не бачила, і ну, я опытывала многих людей, которые там были, никто не сказал, что нечто такое было. Просто, и нават я б не сказала, что было дуже багато ось, вот того спецконтингента, ну вот супрацоўнікаў МУСа ці амапаўцаў. Так сказать, что прям наводнили город, так не было. Нет, ну, при мне не было такого. Яны, коли ехали на гэтым аўтазаку, так, яны уключали гэтые мигалки, яно такое, ведаеце, было такое, як психологичная атака нейкая. Ведаеце, не. И другий очаг был, правда, я там не была, але мне информаторы казали, другий очаг был вот на площади Повстания, и где были автозаки, где уже хапали конкретно людей, и просто люди просто ну, толклись там каля тых автозаков, кричали «Ганьба», но там их брутально не разгоняли. Затрымлівалі, кого посылали. Зразумела. Ларыса, дзякуй вялікі табе за размову, беражы сябе, перадавай гэтыя словы калегам і блізкім. На тэлефоннай сувязі з Гомля з намі была наша калега Ларыса Шчыракова, гаспадарства. Сёння паведамлялі мы ўжо ў эфіры пра аднаго загінулага пратэстоўцу ў Менску. Таксама інфармацыя з дапамогаю нашых калегаў ад Радыё Свабода. Чытаю публікацыю ў іх на сайце. Уначы пасля выбараў хірургаў выклікалі з дому для правядзення экстранных аперацый пацярпелым. Усю ноч у сталічныя шпіталі паступалі людзі з раненнямі ад гумовых куляў. Пра гэта Радыё Свабодзе паведамілі на ўмовах ананімнасці лекары. Паводле іх словаў, гэта даволі цяжкія траўмы, якія могуць прывесці нават да інваліднасці. Пры гэтым параненых прывозілі не толькі брыгады хуткай дапамогі, але і людзі на сваіх машынах. Хірургаў сярод ночы выклікалі з дому для правядзення экстрэнных аперацыяў. У шпіталі таксама прыехалі для следчых дзеянняў супрацоўнікі следчага камітэту. Многіх параненых пасля перавезлі ў Менскі вайсковы шпіталь. Гаспадарства, пішуць нам смс-паведамленні. Таксама мы из Бобруйска смотрели вас по спутниковому телевизору целую ночь. Мы в шоке, что творится. Молодцы, что показываете.
Но я хочу сказать, если мы все пропустим и дальше не будем выгонять эту власть, то пострадает очень много людей. Надо идти до конца. Спадарства бачым, што сярод нашых гледачоў сапраўды вельмі шмат людзей настроеных вельмі рашуча. Людзі ў шоку ад таго, што ў Беларусі ў Менску па сутнасці забілі чалавека на вуліцах, забілі чалавека, які выйшаў адстаяць сваё права, адстаяць свой голас і уласна змагацца за будучыню для сябе і для ўсяго народа. Чарговая міжнародная рэакцыя. Владимир Зеленскі, прэзідэнт Украіны, заклікаў уладу і грамадства Беларусі да дыялогу. Пра гэта прэзідэнт Украіны сказаў у адмысловай заяве наконт падзеі ў Беларусі, якую распаўсюдзіў ягоны тэлеграм-канал, чытаю за гаспадарства сайт Радыё Свабоды. Ужо відавочна, што не ўсе ў краіне згодныя з абвешчанымі папярэднімі вынікамі выбараў. Як вядома, всялякая легітымнасць узнікае выключна з даверу грамадскасці, выключна з даверу. Сумненне падобнага маштабу, наўпроставы шлях да гвалту, канфлікту, да нарошчвання грамадскага пратэсту, лічыць Зеленскі. Украінскі прэзідэнт заклікаў беларусаў да максімальнай талерантнасці, цярпімасці і адмовы ад вулічнага гвалту. Мы заклікаем да максімальна адкрытага, хай і складанага дыялогу, таму што толькі шырокі дыялог можа забяспечыць грамадзянам Рэспублікі Беларусь выхад са складанай крызіснай сітуацыі, сумленна абмеркаваць далейшыя крокі і фарматы грамадскага ўзаемадзеяння. У адваротным выпадку, паводле украінскага прэзідэнта, эскалацыя гвалту ўзрасце. І гэта пагражае надзвычай горкімі наступствамі. У сваіх дзеяннях Беларусь павінна максімальна прытрымлівацца агульнапрынятых дэмакратычных стандартаў у цывілізаваным свеце і намагчыся забяспечыць уласным людзям свае правы і свабоды ў поўным аб'ёме. Гэта адзіны спосаб захаваць надзею на выхад з крызісу. Гэта цытата з закліку Владимира Зеленскага да уладаў і грамадства Беларусь. Еще один наш глядач пишет. ОМОН и милиция должны опустить оружие и перейти на сторону народа. Одумайтесь, вы калечите и убиваете своих братьев, свой народ. Позор. Вы идете на поводу у преступника. Очнитесь. Вот такие поведомления, их вельми шмат, так само с закликами до милиции. І будзем іх працягваць зачытваць. Гаспадарства, канешне ж, мусіць знаходзіцца месца і для падзякаў тым сумленным людзям, якія выконвалі свае абавязкі сумленна. Я хацеў бы распавесці пра выпадак. Многія з вас ужо, напэўна, пра яго ведаюць. Я хацеў нагадаць і падзякаваць. Выпадак у горадні з школы нумар 32. У гэтай школе вучыўся я таксама, і я таксама хочу падзякаваць асабіста выбарчай камісіі ў школе нумар 32 за сумленнасць. Я нагадаю, у горадні у школе нумар 32 выбарчую камісію міліцыя зачыніла уласна ў школе, бо яны не хацелі падпісваць пратакол з фальсіфікаванымі лічбамі. Выбарчая камісія адмовілася падпісваць пратаколы, патрабавала сумленнага падліку галасоў. У школу прыехаў АМАП і пачаў выцягваць людзей на вуліцу. Калі прыехалі амапаўцы, пачаліся перамовы з камісіяй. У выніку ўсіх перамоваў запісалі 56% галасоў для Святланы Ціханаўскай, хоць насамрэч было 78. Гэта быў такі кампраміс. Старшыню камісіі вывеў АМАП. Людзі на вуліцы крычалі «Ганьба». І хочацца таксама падзякаваць усім чальцам іншых камісіяў, дзе таксама лічылі галасы сумленна. І карціна, канешне, цалкам да адваротнага. Там, дзе сядзелі вось гэтыя служкі рэжыму, фальсіфікатары, там 80% за Лукашэнку, некалькі адсоткаў за Святлану Ціханаўскую. Дзе сумленна лічылі галасы, там лічбы адваротныя. За Святлану Ціханаўскую больше за 70%, за Лукашэнку вось тыя адсоткі ў межах ужо народнага мема пра Сашу 3%. Вось што азначаюць спадарства
лічбы в залежнасці ад таго, як хто іх лічыць, сумленныя альбо несумленныя людзі. Усім сумленным людзям дзякуй. Таксама дзякуй сумленным праваахоўнікам. Вось тут павернецца язык назваць праваахоўнікамі сілавікоў, якія апускалі шчыты і не ішлі гвалтам на суграмадзянаў. Еще одно поведомление от наших глядачов. Такого в Беларуси не было никогда. Сколько народа вышло, и у него по-прежнему 80%. Какая наглая ложь. Спадарства и уже зараз на сувязі спадар Валентин Стефанович з праваабарончага центру «Вясна». Вітаю вас. Добрый день. Спадар Валентин, уласна краіну абегла страшная, шакуючая інфармацыя пра смерць аднаго з дэманстрантаў. Менавіта гэту інфармацыю мы даведаліся ад вас. Ці можаце падрабязней распавесці, што вядома на дадзены момант? Ну, на дадзены момант вядома, што ў выніку ўчорашніх падзеяў сапраўды ёсць інфармацыя аб смерці аднаго з дэманстрантаў на праспекце Пераможцаў уначы ў выніку наезда спецтранспарта на дэманстрантаў, якія стаялі на праезжай частцы праспекта. І ў выніку гэтага вельмі сур'ёзна пацярпела як мінімум 3 чалавекі. Адзін з іх, атрымаўшы чэрапна-мазгавую траўму, на жаль, памёр. І калі прыехала хуткая дапамога брыгады, яна ўжо не змагла яго ўратаваць. І ёсць такая у нас інфармацыя. Я ведаю, што на соцсетках ўжо называецца прозвішча гэтага чалавека, но гэту інфармацыю я пацвердзіць не магу, я не ведаю. Я ведаю только вось то, што я зараз агучыў. Ну і таксама нам вядома пра вялікую колькасць пацярпелых, дзесяткі пацярпелых, і зараз таксама не магу сказаць дакладна больш-менш лічбу, але не памылюся, калі скажу, што дзесяткі пацярпелых, якія зараз паступаюць як мінімум 3 шпіталі ў Менску. Гэта военный шпіталь, дзе амаль што 2 аддзяленні зараз запоўненыя пацярпелымі ад выкарыстання гумавых куляў і пацярпелых ад ашчэпкаў шумавых гранат, якія ўчора вельмі актыўна выкарыстоўвалі супраць дэманстрантаў. Гэта 6-й клінічны шпіталь Менску і гэта БСМП. Вот як мінімум 3 такіх кропкі, дзе зараз знаходяцца параненыя. Па колькасці затрыманых таксама вельмі складана збіраць інфармацыю. Нас заблокавалі все наши тэлефоны вясны, якія мы давалі для сувязі людзям, каб яны паведамлялі пра затрыманні і пра то, што ім вядома, і атрымлівалі неабходную кансультацыю і дапамогу. У нас толькі адзін стацыянарны тэлефон зараз працуе, інтэрнэт ляжыць, працягвае ляжаць, і сайт таксама лег. Назовите, калі ласка, нумар, будзем паўтараць яго ў эфіры. Я позднее назову, потому что меня зараз по памяти его не памятаю, я потом на сайте гляну. Значит, але что вядома? Вядома то, что як мінімум 140 чалавек затрымана ў Менску, а ўвогуле па ўсёй краіне можна казаць пра як мінімум 300. Ну і таксама, як вы ведаеце, узбуджана крымінальная справа па арганізацыі масавых беспарадкаў, актыўным удзелу масавых беспарадкаў. Гэты артыкул уже выкарыстоўваўся, трэба нагадаць, у 2010 годзе. Это вельмі сур'ёзны артыкул, там прадугледжана до 15 гадоў пазбаўлення волі. Вось. І мы не выключаем пачатку масавых поствыбарчых рэпрэсіяў зараз і затрымання, у тым ліку і верагоднага затрымання Светланы Ціхановскай, увязання ўсёй гэтай справы да розных вагнераўцаў, і зараз робіцца зразумела, навошта яны тут з'явіліся. Это фактычна была адмыслова зробленая падстава для ўвядзення фактычна вайсковага становішча, прынамсі ў Менску, блакавання горада, ввадзення сюда ўзмоцненых сілаў внутренних войскаў МУС і іншых войскаў. І власна кажучы, тое, што мы учора бачылі, гэта ёсць вынік гэтых падзеяў, якія, дарэчы, мы, конечно, складаем выключна на беларускія ўлады, і яны мусяць несці персанальную адказнасць і тыя, хто аддаваў гэтыя загады, і хто іх выконваў. Спадар Валентин, таксама вось сёння ў нас у эфіры ўжо гучала сведчанне таго, што на цяперашнюю раніцу дастаткова спакойная сітуацыя. Менск таксама нібыта разблакаваны, аднак ведам яшчэ ад учора і сёння працягваюцца паведамленні ў соцсетках, што людзі зноўку збіраюцца выходзіць. Магчыма, у вас ёсць нейкая інфармацыя па рыхтаванні ўладаў да сённяшняга вечару, ці штосьці вядома, ці вернуцца гэтыя блокпасты, ці ёсць нейкія патрулі, штосьці з гэтага? Ну, пакуль што гэтага не бачна.
Я не ведаю, конечно, ці з'їхали ті, хто сюди в'їхав напередодні, тому що були зафіксовані досить великі колони техніки, грузовиків з військовцями. Можливо, вони знаходяться на деяких військових частках тут у Мінську, на поготові, так би мовити. Я не виключаю то, що будуть протести і сьогодні, і в інші дні, тому що народ вельми обурений такою нахабщиною, якою ми тут всі побачили. Вчора в Мінську шмат яких виборчих участків стояли люди, які просто хотіли побачити врешті винікові протоколи з виниками голосування. І шмат випадків, коли комісії просто утікали від людей, покидали виборчі участки, не вивішуючи навіть цих протоколів. Ось. І, звісно, люди обурені. Вельми великий недовір до тої інформації о виниках голосування, які не почули з вусного старшини Центральної виборчої комісії. Тому що, ну, і плюс є достаткова інформація, яка свідчить, гэты сведчання, гэтай дадзеныя, яны попросту не адпавядаюць рэчаіснасці. Таму што як можна патлумачыць, што на некаторых участках, напрыклад, Ціхановская выйгравала выбары, як мінімум на 7 ў Менску, і мне вядома на мінімум 3 участкі ў Гродненскай вобласці, 2 ў Гародні, 1 у Лідзе. А на іншым такім же самым суседнім участку, дзе галасуюць такія ж самыя грамадзяне, жыхары гэтай жа выбарчага участку, яна прайграе. Ну, это просто сведчыць, што ніхто нічога не лічыў, за невялікім выключэннем, там, дзе сумленныя людзі з камісіяў сумленна падлічылі. Спадар Валентин, вы кажаце пра тое, што блакуюць па сутнасці ўлады працу праваабарончага цэнтру «Вясна» ў Менску, праваабаронцаў у Менску, а сітуацыя ў рэгіёнах, ці атрымліваецца там адсочваць, маніторыць сітуацыю, ці ёсць сувязь з калегамі ў рэгіёнах? Вот проблема в том, что сувязі фактично нема, потому что интернет, як я уже казав, ляжить, месенджеры не працуюць ніякі, фактично одна магчымасць телефонной сувязі, з некаторымі мы уже звязываліся. Нам вядома про вчорашнія выступленні людзей ввогуле ў маленькіх мястэчках, якіх, ну, не таких уже маленьких хіба, але, напрыклад, у Рэчыцы, дзе раней, ну, апошні раз это было, я не ведаю, калі апошні раз, ну, это недавно. Вось. І верагодна, што і ў іншых больш-меншых мястэчках вчора праходзілі нейкія акцыі. І, ну, я ведаю, што нашы людзі збіраюць інфармацыю і адсочваюць яе. Адзіная ж праблема, што ім вельмі цяжка яе перадаваць нам. Там што электронная пошта таксама не працуюць ні скайпы, нічога. Ну, галоўнае, што інфармацыя збіраецца, і яна, напэўна, будзе з'яўляцца пазней. Безумоўна, інфармацыя збіраецца, она збіраецца тым ліку шляхам тэлефанавання. У нас і нашы людзі звоняць з рэгіёнаў, і проста людзі звоняць. І наша сённяшняя задача нумар 1 это, канешне, дамагчыся вызвалення ўсіх палітвязняў і спыніць эту хвалю рэпрэсій у краіне. Таму што я апасаюся, што мы прачнуліся троху ў іншай краіне пасля 9 жніўня, якая больш будзе нагадваць некую вайсковую кліку. У такой сітуацыі ад вас, праваабаронцы, якія могуць быць парады суграмадзянам, як у гэтай новай, на жаль, не да лепшага новай Беларусі паводзіць, ну, прынамсі, сёння сябе? Ну, наши парады... Ага, вот еще одна информация только что поступила в БСМП. 4 человека с огнестрельными ранениями, 1 в ногу и 3 в ногу и 1 в руку. Ну, я мяркую, что, напэўна, гэта маецца на увазе, это гумовые кули. Да, это гумовые кули. Вот еще в БСМП поступают люди с этими выніку прымянення тых гумовых куляў. Да, вяртаючыся да парадаў, мы напярэдадні гэтых падзеяў была прынятая заява беларускай праваабарончай супольнасці. Яна была прынята і да людзей, і да ўладаў. Канешне, больш да ўладаў, таму што ўлады адказныя за рэалізацыю правоў чалавека ў краіне. І мы нагадвалі ўладам, што на іх ляжыць абавязацельствы міжнародныя, якія Беларусь добраахвотна на сябе ўзяла. І мусіць іх забяспечваць грамадзянам, тым ліку і паводле міжнароднага пакту о грамадзянскіх і палітычных правах. І мы заклікалі ўлады не прымяняць сілу, не прымяняць спецсродкі ў дачыненні да мірных дэманстрантаў, толькі за сам факт іхняга ўдзелу ў мірнай акцыі.
Але тым не менш улады нас, канешне, не паслухаліся. Для грамадзянаў у меня только одна парада: максімальна падтрымлівацца мірнага фармату сходу, не паддавацца на правакацыі. Але асноўныя мае звароты, канешне ж, яны датычацца ўладаў. Мы заклікаем улады неадкладна спыніць эту хвалю рэпрэсій, правесці расследаванне тых наступстваў, у выніку якіх загінуў чалавек, у выніку якіх пацярпелі людзі, і вызваліць, неадкладна вызваліць палізняволеных, якіх на сённяшні дзень ужо 26 чалавек, але я баюся, што пасля гэтых пачатку поствыбарчых рэпрэсій яны могуць павялічыцца ў разы. Спадар Валентин, дзякую вам за сённяшні каментар. Таксама я нагадаю нашим гледачам, о 12-й кампанія «Праваабаронцы за свабодныя выбары» будзе ладзіць прэс-канферэнцыю. Будзем звязвацца з вами пасля, напэўна, гэтай канферэнцыі ўжо будзем трымаць сувязь. Дзякую вялікі вам за размову. Я спадарству хочу нагадаць, праваабарончы цэнтр «Вясна» з намі быў на тэлефоннай сувязі з Менску Валентин Стефанович. Заклікі, канешне ж, найперш да ўладаў, найперш да тых, хто чыніць уласна гэты гвалт супраць мірных грамадзянаў. Спыніцеся, спыніце гэты гвалт, спыніце тое, што все адно фіксуецца, все адно за гэта давядзецца адказваць. Відэа ад нашых журналістаў, таксама з сацыяльных сетак і іншых медыяў, якія зафіксавалі якраз рэакцыю ўладаў, я зноўку падкрэслю, на абсалютна мірны пратэст беларусаў. Спадарства, без каментара.
тебя зовут? Тебя ОМОН так? Да. Ты что-то провоцировал? Не, они сами... Они же сами... Спадарства, читаю смс-паведамленні і пакуль немагчыма, кажуць наши карыстальнікі, датэлефанавацца да праваабаронцаў, агучу. Вчера в Минске был задержан мой сын Катаркевич Максим Александрович. Я не знаю, что с ним и за что задержали. Спадарства, закликаем, калі вы не можете датэлефанавацца да праваабарончага цэнтру «Вясна», то спрабуйце пісаць смс нам, і мы будзем агучваць у эфіры вось гэтую інфармацыю. Такім чынам будзем, прынамсі, фіксаваць, што адбывалася, і інфармацыю таксама перадаваць пра вашых блізкіх. Катаркевич Максим Александрович. Спадарства, таксама наконт вось гэтага смяротнага выпадку трагічна «Вясна» паведамляе, вось перадае інфармацыю пра трагедыю ад назіральнікаў «Контроль Бивай». Это было на стеле, люди вышли на проспект, автозак ехал на них, они его окружили, некоторые начали сигнализировать руками то, что тут люди, чтобы он не ехал, и в этот момент водитель автозака надавил на газ и прорвался. Полетели шумовые гранаты, люди начали громко кричать, некоторые кричали «убийца». Спадарства, так само з апошняй інфармацыі ёсць віншаванні для Лукашэнкі. Вось на тле ўсёй гэтай кравішчы з гэтымі крывавымі выбарамі, крывавай псеўдаперамогай. Старшыня Кітайскай Народнай Рэспублікі Сі Цзіньпінь першы павіншаваў, даслаў віншавальную тэлеграму для Александра Лукашэнкі. Ну, ад каго яшчэ чакаць, як не ад краіны, дзе мільёны уйгураў, мільёны тыбетцаў знаходзяцца па сутнасці таксама пад акупацыяй у канцэнтрацыйных лагерах, якія сябры, вось такое спадарства, такія віншаванні. Талітарная дзяржава сапраўдная, і таксама ёсць там блакаванне інтэрнэту. Даверная асоба Ціхановская, пакуль не ведаю імя, прозвішча, але штаб, каманда Святланы Ціхановскай заяўляе, мы не прызнаем вынікі Цэнтрвыбаркаму. А таксама прадстаўніцтва Міністэрства ўнутраных справаў, прэс-служба Ольга Чемаданова кажа, у нас не было загінулых, і абяцае падрабязную інфармацыю пазней. Для чаго гэта інфармацыя? Ну, наўрад ці для того, каб ажывіць чалавека, але каб вось штосьці прыдумаць, як гэта было дагэтуль, з гэтым не заіржавей у Міністэрства ўнутраных справаў. Спадарства, ўжо зараз на сувязі з Берасць наш калега Алесь Ляўчук. Алесь, прывітанне. Вітаю. Алесь, распавядзі, калі ласка, што гэтай ноччу адбывалася ў Берасці, бо было досыць шмат супярэчлівай інфармацыі і братання з міліцыяй, якая нібыта апусціла шчыты, і таксама сутычкі з тымі самымі міліцыянтамі. Што адбывалася? Ну, наколькі я ведаю, у Берасці учора выйшла даволі шмат людзей. Спачатку, пасля закрыцця выбарчых участкаў, яны пачалі збірацца каля гэтых участкаў, але іх разганяла міліцыя і АМАП. Яны ехалі ў цэнтр горада, у цэнтр горада было вельмі складана дабрацца, бо не працавалі службы таксі, не працаваў грамадскі транспарт. І недзе ў 22:00 у цэнтры горада налічылі каля 2000 людзей. Ну, сказаць дакладна, колькі іх было цяжка, бо людзі спачатку рухались невялікімі групамі, яны хадзілі по цэнтру, цэнтр пачаў чапляць АМАП, міліцыя, і нават быў выпушчаны газавы балончык у газ. Было некалькі сутычак, і недзе до 4 раніцы ўсё было скончана.
Алесь, у Берасці ўжо больш як 2 гады была такая моцная грамадзянская супольнасць. Практычна кожную нядзелю выходзілі на цэнтральную плошчу, каб карміць галубоў. Было таксама учора паведамленне, тое, што прабівалася пра слабы інтэрнэт, што ўсё ж такі ўлады нават заблакавалі тую самую плошчу. І ці сапраўды гэта так, ці сапраўды людзям проста не давалі падысці, баяліся, каб людзі падыходзілі да адміністрацыйных будынкаў? Учора пасля візиту Лукашенкі ў Берасці площа перакрывалася кожную нядзелю. Учора таксама была спроба сабрацца людзей на площадь кармлення галубоў, але адразу пашлі затрыманні. Быў затрыманы праваабаронца Роман Кісляк і быў затрыманы Евген Турчонскі, Потагонскі, дакладна не ведаю прозвішча. Алеся, якая сітуацыя сёння з раніцы ў Берасці? Наколькі спакойная сітуацыя? Ці ёсць нейкія блокпасты, ці штосьці перакрыта? Твае, магчыма, ты штосьці бачыў? Ну, пакуль усё перакрыта, але мы ведаем пра 15 мінімум затрыманых людзей. Я хацеў бы пра гэта распавесці. Напрыклад, учора сёстры-блізняшкі Тацяна і Святлана Панасюк прыйшлі да Ленінскага РАСК, каб даведацца, дзе іх сваякі. Яны былі затрыманы і правялі ноч у Берасцейскім ічу. Таксама у Берасцейскім ічу ноч правяла маці 8-месячнай дзіцяці Тацяна Васілеўская, якая назірала за выбарамі, але яе затрымалі, нягледзячы на тое, што малое дзіцё. Яе прыйшла Ольга Гром, якая хацела падтрымаць яе, і яна таксама апынулася ў ічу. І праблема ў тым, што праваабаронцы не ведаюць колькасць людзей, якія знаходзяцца сёння ў гэтым ічу, не ведаюць, калі іх будуць судзіць. Алесь, таксама пытанне наконт таго, што адбывалася ўвечары каля выбарчых участкаў. Ці былі праблемы з вывешваннем пратаколаў? І, уласна, што было напісана ў гэтых пратаколах? Быць можа, табе ўсё ж такі нешта вядома? Напрыклад, учора вечарам маскоўская адміністрацыя была адчэплена АМАПам, туды немагчыма было пад'ехаць і не падысці. З 8 вечара людзі збіраліся каля участкаў, але на шматлікіх участках ім не паказалі пратаколы, іх проста разганяў АМАП. Для некаторых гэта было дзіка, першы раз, як такое міліцыя павінна нас абараняць, але нас ідзе, мне патэлефанавала учора настаўніца былая, і яна была ў шоку, што і вынікі ішлі на яе, як пісалі яе затрымаць. Яна казала, як так, я іх выхоўвала, а зараз яны ідуць і хапаюць мяне. Я не такіх людзей хацела выхаваць. А наконт лічбаў, ці былі паведамленні пра сумленны падлік галасоў? Таму што ў некаторых рэгіёнах усё ж такі камісіі асмеліліся і падалі лічбы, якія выглядаюць на праўдзівыя. Як паведамляе Ігор Маслоўскі, які быў каардынатарам кампаніі па назіранні за выбарамі на Берасцейшчыне, на нейкіх участках палічылі галасы сумленна, і на гэтых участках перамагла Святлана Ціханова. Сёння ў Берасці кажаш, што няма нейкіх такіх блокпастоў. Таксама пытанне, ва ўсёй Беларусі не працуе нармальна інтэрнэт. Як берасцейцы сабе з гэтым радзяць? Ці ёсць магчымасць увогуле заплаціць карткай, зрабіць нейкія іншыя падставовыя рэчы? Картка працуе ў Берасці, у вялікіх крамах, працуюць некаторыя банкаматы, але у тэлеграм-каналах з'явілася заклик снова собраться на центральных улицах города вечером. И я думаю, что люди придут. То, что зробила Ермош на этих выборах, то, что зробила эта лукашеновская система, вельми моцно буде для людей. Алесь, дзякуй вялікі табе за каментар. Беражы сябе, перадавай гэтыя пажаданні нашим коллегам и близким. Алесь Ляўчук, наш коллега, журналист з Берасця, на телефонной сувязі быў. Спадарства
У каментарях да стрыму падказваюць нам нашыя гледачы, што неўзабаве мае адбыцца прэс-канферэнцыя і штабу Святланы Ціхановскай. Будзем таксама сачыць і за гэтай інфармацыяй. Гаспадарства таксама маю тут важнае смс-паведамленне, тое, што мы прасілі, калі вы маеце некую інфармацыю пра сваіх родных, затрыманых, ці вы іх шукаеце і не можаце дазваніцца да праваабаронцаў, то можаце напісаць нам смс, і мы гэта агучым. І вось прыйшло такое смс. Андреев Дмитрий Артурович. Ищет мама со вчерашнего дня. Знаем точно, что был на площади. Еще раз. Андреев Дмитрий Артурович. Таксама у сацыяльных сетках распаўсюджваецца імя прозвішча загінулага. Мы не можам пацвердзіць гэтай інфармацыі аніякім чынам. Прынамсі, пакуль няма афіцыйных нейкіх сведчанняў, а таму просім толькі вось як зараз наконт тых, хто знік, спраўдзіць блізкіх альбо знаёмых лёс Яўгена Заічкіна альбо Заічкіна, выбачаюся, менавіта ягонае імя прозвішча пішуць карыстальнікі ў інтэрнэце. Таксама у Менску працаўнікі міліцыі збілі спецыяльна карэспандэнта расійскай «Медузы» Максіма Солапова, які асвятляў, што адбывалася ў горадзе падчас прэзідэнцкіх выбараў. Пра гэта паведамляе выданне Daily Storm, чые карэспандэнты таксама былі затрыманыя сілавікамі ў Гомелі. Падказваюцца, затрымалі 30 чалавек, і большасць таксама будуць судзіць. Напэўна, ўжо і сёння. Гаспадарства, зараз вашай увазе некалькі таксама здымкаў у Менску і Беларусі, як праходзіў вось гэты пратэст за свабоду, пратэст за тое, каб галасы лічыліся, пратэст за тое, каб беларусы пачуваліся гаспадарамі на сваёй зямлі. Вось, калі ласка, бачым здымкі, можам звярнуць увагу. Адзін пратэстоўца, голыя рукі, і насупраць яго узброеныя абсалютна сілавікі. Нема нічога падобнага на тое, каб насупраць вось гэткіх жалезных шчытоў стаялі б гэткія, таксама ўзброеныя, ашчэраныя зброяй людзі, як, напэўна, неўзабаве ўжо распавядуць нам сілавікі пра тое, што супраць іх выходзілі нейкія там тэрарысты, супраць іх выходзілі папросту нейкія дэманы, і бедныя сілавікі мусілі толькі адбівацца. Напэўна, як было і раней, гаспадарства, пабачым скавытанне пра тое, як пабілі кагосьці з сілавікоў, а вось пра мірных людзей, пра гэту кроў, пра гэтыя раны для многіх, якія пагражаюць інваліднасцю. Для аднаго, прынамсі, чалавека, ведаем, скончылася гэта смерцю. Пра гэта ўжо зараз Міністэрства ўнутраных справаў кажа, што смерці няма, не зафіксавана. Гэта ўсё яны будуць адмаўляць. Вось бачым сцяг дзяўчыны, якой прабіла якраз скулу, сцяг з крывёй. Все, як і ёсць пра наш нацыянальны сцяг. На жаль, гэта не толькі прыгожая легенда, гэта і наша гаспадарства з вамі рэчаіснасць, гэта кроў, якую праліваюць улады. Кроў праліваюць, не скажу, што ўласнага народу, праліваюць кроў беларусаў. Гаспадарства, тым часам ёсць у нас тэлефонная сувязь з Віцебскам. Адтуль на тэлефоннай сувязі наша калега Алена Шабуня. Алена, вітаем цябе. Прывітанне, гаспадарства. Алена, распавядзі, калі ласка, якая сітуацыя была ў Віцебску напярэдадні ўвечары, уначы, і што адбываецца сёння? Калі ласка, табе асноўнае. Ну, тое, што вядома, было вельмі многа аўтазакаў, было многа аўтобусаў з амапаўцамі, перакрыты быў увесь горад, асноўныя вуліцы да плошчы Перамогі, яны ўсе стаялі там супрацоўнікі амапу. Таксама многа было па гораду людзей, бачна было, што гэта супрацоўнікі МВД у штатскім адзенні.
Вийшло шмат людей. Колькі дакладна было людей, ну, я не могу сказать. І шмат моладзі выходзіла на вуліцы, яны крычалі «Сыходзь, жыве Беларусь». І потым пачалося затрыманне. Затрымлівалі каля выбарчых участкаў сярэдняй школы 45-й, наколькі я ведаю, там каля 8, здаецца, 8 чалавек затрымалі там. Ну, дакладных звестак, жаль, нема, бо ведаеце, што сувязь у нас перакрыта, няма інтэрнэту, не працуе зусім ніякі, ні мабільны, ні стацыянарны. Былі затрыманы наш журналіст Дмітрий Казакевич, Вячеслав Лазараў, Ігор Матвеев, фотожурналіст. І дакладна вядома, што яны зараз у ІЧУ знаходзяцца і павінны быць сёння суды. Таму людзі збіраюцца, знаёмыя збіраюцца ехаць і чакаць, у колькі гэтыя будуць суды, ніхто ж не кажа. І наогул ніхто колькасці, на жаль, дакладна не ведае, колькі людзей затрымалі. Можа 100, можа 150, а можа і больш. Магчыма, інфармацыя з'явіцца крыху пазней. 12-й праваабаронцы будуць здаваць вялікую канферэнцыю. Магчыма, штосьці яны даведаюцца. Алена, дзякуй за каментар. Будзем звязвацца пазней. Алена Шабуня на тэлефоннай сувязі з Віцебску гаспадарства была з намі наперадзе. Дзякуй вялікі. Між тым гаспадарства зачытваю далей паведамленні з імёнамі тых, каго шукаюць родзічы. Сурмач Игорь Леонидович, Грозно. Не выходит на связь со вчерашнего вечера. Сурмач Игорь Леонидович. Таксама Алешкевич Вячеслав Дмитриевич нарадзіўся 13 студзеня 1977 года первом РУВД с двух ночи, первомайская, так, выбачаюся, РУВД с 2 ночи. Так само, еще раз, Аляшкевич Вячеслав Дмитриевич. Так само Поляченко Сергей Викторович, приблизно 35 годов. Были яны разом, нібыта, с Аляшкевичем Вячеславом. И вось такая інфармацыя гаспадарства, калі вы шукаеце сваіх родных, альбо калі у вас ёсць інфармацыя пра пераслед вось у гэтую ноч, і вы не можаце датэлефанавацца да праваабарончага цэнтру «Вясна», то можаце пісаць нам смс-паведамленні, мы будзем агучваць вашу інфармацыю, агучваць імёны. Белсат працягне надзвычайны поствыбарчы эфір. Неўзабаве, пакуль што гаспадарства яшчэ раз кадры таго, што адбывалася напярэдадню ўвечары і ўначы, як улады адрэагавалі, я не перастану гэта падкрэсліваць, на мірны пратэст беларусаў супраць фальсіфікацыі выбараў.
Підараси! Точніше, бо я...
гаспадарства. Добрай раніцы, Ігор Кулей и Сергей Подсасоны. Вяртаемся ў наш эфир. Толькі што заменілі наших калегаў, якія працавалі для вас ад ранку. Мы працягнем яшчэ 2 гадзіны нашага стрыму. 2 гадзіны жывога эфіру, збіраем падзеі па ўсёй краіне. Тое, што адбываецца, на жаль, сумная інфармацыя, якая пацверджаная праваабаронцамі. Праваабаронцы з вясны праваабарончага цэнтру пацвердзілі, што ёсць у выніку пратэстаў, якія адбываюцца ад учорашняга вечара, адна асоба загінулая. Прозвішча, імя пакуль не падаем, бо гэта афіцыйна не пацверджана. Так, прадстаўніца афіцыйнае міністэрства ўнутраных справаў кажа, што ніхто не загінуў, але на праверку вельмі часта так бывало, што Міністэрства ўнутраных справаў карэктавала сваю інфармацыю. Пры гэтым вы пішаце, што смерць мірнага чалавека за права на свабоду, на совесці ўласці, Ермошина продажная подлая старуха, гореть в аду всем виноватым. Такое ваше меркаванне. Бярэзіна не засталося ў Баку і выйшла на пратэст таксама. І вядома, што будзе з'яўляцца такая інфармацыя. Ищем Бобровскую Яну Юрьевну. Ушла на площадь, не можем дозвониться. Меркуем, што такая інфармацыя будзе з'яўляцца часта, поэтому, калі ласка, у нас на экранах будуць перыядычна з'яўляцца нумары тэлефонаў да праваабаронцаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» у Менску. Можна па гэтых нумарах спрабаваць датэлефанавацца, бо гэта па-ранейшаму адзін галоўны сродак сувязі ў Беларусі, бо інтэрнэт працуе з перабоямі, хаця працуе часамі з-за межам. Можам адкрыць некаторыя старонкі. Вось удалося недавно нашу Ніву, але зноў уже не працуе. Тое ж самае адбываецца, я бачу, з старонкай цэнтра «Вясна». Яна адчыняецца, часамі знікае. Дарэчы, на афіцыйнай старонцы гэтага праваабарончага цэнтру «Спринг 96» ёсць і спіс прозвішчаў асобаў, якія былі затрыманыя учора ў Менску. Магчыма, вы можете там пабачыць сваіх сваякоў. Я бачу, што ён не поўны, толькі каля 30-40. Прабачце, бо не вельмі бачу, колькі пазіцыяў. Не, больш за 100 пазіцыяў. Увесь час, напэўна, будзе дапаўняцца. Ужо цяпер з намі на сувязі Олег Гулак, праваабаронца. Вітаем, спадар Олег. Галоўнае пытанне цяпер, безумоўна, пра загінулую асобу. Гэтую інфармацыю можам ужо пацвярджаць, наколькі яна спраўджаная, ці вядомае прозвішча? Добрый день. Разумеете, вельмі складана по-ранейшаму ўсё гэта застаецца дабываць эту інфармацыю. Вельмі вялікая верагоднасць, што гэта насамрэч так. За прозвішча я зараз не магу сказаць, але мне калегі гаварылі, што яно ўжо вядома. Вось. Реально гэты чалавек памёр ці проста моцна пашкоджаны, гэта пытанне для мяне як мінімум застаецца. Таму, прабачце, я зараз дакладна не адкажу, таксама як не адкажу на пытанні, колькі затрыманых і дзе іх шукаць, таму што людзі з гэтым увесь час звоняць, але вы бачыце, што тое, што адбываецца ў эмацыйнай прасторы, я маю на ўвазе ў сродках сувязі, не дазваляе просто нам атрымаць інфармацыю, і калегі з «Вясны» вельмі стараюцца, з гэтым працуюць, але магчымасці не безмежныя, прабачце. Спадар Олег, таксама ёсць спіс затрыманых, там каля 150-151 пазіцыя дакладна. Ці мы можам казаць, што гэта поўны спіс тых, хто учора быў затрыманы? Не, і самі люди у «Вясне», которые займаюцца зборам гэтай інфармацыі, кажуць, што гэта выключна толькі частка інфармацыі. Мы можам відавочна мець на ўвазе, арыентавацца на тое, што затрыманых дакладна будзе неяк так больш за 1000, калі мы гаворым па краіне ў цэлым, бо людзей затрымлівалі па многіх гарадах, і толькі ў Мінску тая колькасць аўтазакаў і тыя затрыманні, нават которые я бачу сваімі вачыма, то гэта будзе больш намнога, чым 150 чалавек. Спадару Олег, калі гаварыць пра параненых, бо гэта таксама вельмі важная інфармацыя, вядома, што гэтых людзей, напэўна, нямала. Ці вядома хаця б прыблізныя лічбы, колькі з гэтых людзей... Таксама не скажу зараз.
Ці Так можна... само не скажу. І зараз ще буде проблема в тим, що ви ведаєте, що узгоджена кримінальна справа, і боюся, що люди, які могли потерпеть, вони будуть боятися так само заявляти, тому що можуть стати фігурантами цієї справи. Це так само буде ускладняти процес про інформацію. То бок атрымліваецца, што тыя, хто патрапіў у шпіталі, могуць яшчэ патрапіць і пад крымінальны пераслед пазней. Это цалкам не выключено, і тому важно зараз работа адвокатов, і гэта небяспека, ці гэта перспектыва такая складаная, і на насамрэч існуе. Вось. І тут таксама вось гэты момант, ці мы ведаем, дзе шукаць параненых, ці нейкія асноўныя шпіталі ёсць? Мы якраз зараз, о 12-й призначена у нас эта пресс-конференция и по выборах, и по зараз мы уже будем робить ее больше широко по всех подеях. Я думаю, что, может быть, там мы сможем сказать больше. Я маю на увазі, ми, это і Білоруський Хельсінський комітет, і правооборончий центр «Весна» в межах кампанії «Правооборонці за свободні вибори». Може бути, там ми зможемо сказати більш докладної інформації. Пры гэтым таксама бачна, што ні праваахоўнікі, ні ўлады не адступаюць, хаця маўчыць сам Александр Лукашенко, не выказваецца вось пра сваю гэтак званую элегантную перамогу. Наколькі для вас, як для праваабаронцы, гэтая перамога элегантная? Ну, я спадзяюся, што яны самі ўжо не будуць ужываць падобных тэрмінаў, бо гэта, ну, як бы сказаць, можна было б сказаць смешна, калі б не было так сумна. Мы, перш за ўсё, побачили, што вот эта вся звыклая, скажем так, звыклый, ну, уже выпрацавалася звычка лічыць, што беларускія улады праводзяць выбары на высокім тэхнічным узроўні. Вось, то зараз мы убачили, что яны не умеют гэта рабіць, нават просто провести процедуры, нават просто, каб людям дать магчымасць проголосовать. Мне такое ўражанне, что яны не были готовы до такой колькости людей. Тут шмат узнікае пытанняў, а что ж было з явкой на мінулых выборах. Ну, просто калі тут... Ну, карацей, эту тему яшчэ будем развивать пазней. Вось, але тут, я думаю, что мы убачим великие проблемы со списами. Но это все такая больше техничная, конечно, информация. Але то, что гэтым вынікам зараз мало хто верить, я думаю, у самой уладе, гэта дакладна так. І, магчыма, яшчэ апошняе пытанне. Спадар Олег, як праваабаронца, якая ваша рада людзям, якія выходзяць на вуліцы? Што, калі іх затрымліваюць, як сябе паводзіць, што рабіць у гэтай сітуацыі, каб максімальна засцерагчы гэтых асобаў? Но все, что мы говорили ранее, оно застаецца актуальным. Перш за ўсё, я готовы яшчэ раз закликать до мирных дзеянняў, до того, каб люди не ўжывалі гвалту, нават у адказ на дзеянні супрацоўнікаў міліцыі там і людзей штатскім. Вось, просто для... Зараз не вникаючи у юридичные нюансы. Вось. И по-другое, конечно, звертаться до правоабаронцаў, до адвокатов, борониться, потому что мы не ведаем, калі улады пачнуць такую ж логіку, ці працягнуць такую логіку запалохвання і вырашэння пытанняў таким чынам, ну, то відавочна, што ўзровень это можа быць большым у 10-м годзе. Таму трэба быць пільнымі. Мяркуеце, што магчымы дыялог, улады пойдуць на дыялог, ці ўсё ж такі гэта будзе яшчэ большая дэманстрацыя сілы? Я лічу, што ён неабходны. Як зрабіць, каб ён быў магчымым, гэта, на жаль, вельмі пытанне зараз складанае і адкрытае.
Дзякую вам за гэты каментар. Праваабаронца Олег Гулак быў з намі на сувязі. А вы вось, шановныя гледачы, дасылаеце нам прозвішчы асобаў, якіх шукаеце. Разумею, што ў Беларусі няма сувязі, вы не можаце даведацца, што адбываецца. Прозвішчы Сурмач Ігор, Паляченка Сергей і Баброўская Яна. Шановныя гледачы, на жаль, я вось правяраю базу праваабаронцаў вясны. Ніводнага з гэтых прозвішчаў у гэтай базе няма, таму пакуль што лёс вашых сваякоў невядомы. Але будуць спісы папаўняцца. Трэба таксама памятаць, што вось з горадні, так, гэтае пытанне Сурмач Ігор Леанідавіч, наш гарадзенскі калега Павел Мажэйка казаў пра тое, што вызвалялі адмыслова гэтыя цэнтры ўтрымання часовага пад тых, хто будзе пратэставаць. Пагэтаму магчыма, што гэтыя ўсе людзі, іх вялікая колькасць, як казаў Павел, уначы увесь час пад'язджалі аўты і прывозілі затрыманых. Была нават інфармацыя, не ведаем, конечно, немагчыма зараз праверыць усё дакладна, што адбывалася, але была інфармацыя, што нават АМАП грукаўся ў сцены ізалятараў утрымання, таму што яны былі перапоўненыя, але супрацоўнікі ізалятараў не адкрывалі дзверы для аўтобусаў, таму што проста не было куды больш прымаць гэтых затрыманых. Таксама СМС-поведомление: не исключено, что раненые из больниц будут под следствием, ведь у медиков обязанность утром докладывать о травмах, независимо где получено. Но с этим фашизмом надо бороться и не останавливаться, пишете вы. Добрый день, потеряли брата со вчерашнего вечера, нет никакой информации. Селезнев Илья Олегович, Минск, да поможите. Мы, безумоўна, увесь час подаем гэтыя прозвішчы, таксама подаем контакты праваабаронцаў спадарства, шукаем у тых спісах вось гэтыя прозвішчы, якія маюцца. Селезнёва няма. Але гэтага прозвішча, паведамляем так, няма у списе. С России СМС-поведомление. Добрый день. Ввиду сложившейся ситуации нахожусь в России. Проголосовал за Тихановскую. Сам из Глубокого. Нет связи с супругой. Даже через СМС возникает вопрос, если правоохранительные органы в сложившейся ситуации не вступились за народ в более критической ситуации, стоит ли увогуле надеяться на нашу защиту? Дарэчы, з глубокім мы учора ўвечары і практычна ўначы яшчэ ўключаліся з нашым корэспандэнтам Зімітром Лупачам, але пазней ён быў затрыманы. Так, затрымліваюць наших журналістаў і затрыманні, на жаль, не спыняюцца, а Лідія Ярмошына падае уступныя вынікі, ізноў жа, якія больш за 80%, не саступае цэнтр выбаркам для Александра Лукашэнкі, і псіхалагічны бар'ер, таксама такі адмысловая сімвалічная лічба для Святланы Ціхановскай паводле ЦВК. Паводле ЦВК 9,9, не даюць нават 10% у нас. Валер Цапкала з намі цяпер на скайп-сувязі, прэтэндэнт на кандыдаты ў прэзідэнцтва. Вітаем, спадар Валер, ці нас чуваць? Да, слышу, хорошо, здравствуйте. Добрый день. Вельмі змянілася ситуація пасля эфіру, на якім вы былі учора ў студыі. Якая рэакцыя на тое, што адбываецца ў Беларусі? Какая? Совершенно чудовищно то, что происходит. Это, по-моему, не лезет ни в какие рамки. То есть мы видим просто, каким образом в нашей стране нагло фальсифицируется волеизъявление народа, и как народ, который пытается защитить свои голоса, подвергается давлению, издевательству, значит, со стороны власти. То есть, у меня, я не знаю, у меня просто нет слов в отношении того, что происходит. И я очень-очень хотел бы, конечно, чтобы этот режим ушел, чтобы его судили, так сказать, судили действительно справедливым судом, справедливым и праведным судом, потому что это невозможно себе даже представить. Спадар Валер, вось розныя ёсць інфармацыя з Беларусі, ёсць бюлетэні і выніковыя вось гэтыя апублікаваныя падлікі камісіяў на месцах, і ёсць тыя, дзе Святлана Ціхановская перамагае з вялікім адрывам ад Александра Лукашэнкі, а ёсць суседнія ўчасткі, дзе перамагае Александр Лукашенко. Вось на вашу думку, калі гэта ўвогуле матэматычна магчыма, што суседнія ўчасткі там з розніцай у 200 метраў маюць такія дыаметральна супрацьлеглыя вынікі падліку галасоў?
Конечно, нет. Конечно, это невозможно, и это то же самое было и на этапе сбора подписей, когда рядом сидел один и тот же человек, и, значит, совершенно разное. Там в одном случае 20% фальсификаций, а в другом менее 1%. Здесь то же самое. Это просто говорит о том, что там, где победила Светлана Тихановская, на этих участках люди отказались фальсифицировать выборы, а на тех участках, где победил Лукашенко, выборы были сфальсифицированы, причем самым бессовестным образом. Мы же привыкли к тому, что Лукашенко фальсифицирует выборы, и были уверены, что в эту кампанию он тоже так же сделает. Ну, накинет 10, 20, 30% он накидывал. Но то, что он сделает 70% себе набросит, это, конечно, выходит, по-моему, за рамки какого бы то ни было здравого смысла. И мы все прекрасно понимаем о том, что он себе в этот раз приписал 70%, что его электоральный рейтинг не превышает вообще никаких, значит, он менее 10%. Вот ровно с точки зрения наоборот, зеркально то, что говорит Центр избирком, здесь просто надо переставить фамилии, и вот тогда это будет справедливый результат. Спадар Валерий, а уявіться собі Я зараз... имею в виду поменять Лукашенко Так, и конечно. Тихановского. Зразумела. Уявіце сабе сітуацыю. Напрыклад, Александр Лукашенко сёння абвяшчае, што у прынцыпе заўважыў, што вельмі вялікая колькасць людзей супраціўляецца вынікам падліку галасоў, і ён гатовы працягнуць руку і размаўляць з гэтай вось незадаволенай часткай грамадства, ну, нават калі ён скажа, на ягоную думку, гэта не большасць. Вы б селі з Александром Лукашенком размаўляць? Я не знаю, так сказать, что здесь является основой для переговоров. Я думаю просто, что те, кто выйдет и будет выбраны людьми для того, чтобы с ним разговаривать, они, скорее всего, сразу же прямиком пойдут в тюрьму. То есть мы это помним даже и в отношении России. Помните, когда Баумгартнера он пригласил, тот приехал, встретился с премьер-министром Мясниковичем, после этого направился прямиком в тюрьму. То есть здесь Лукашенко, мне кажется, доверять нельзя. Если он таким образом бессовестно совершенно фальсифицирует результаты народного волеизъявления, то мне кажется, что это просто является каким-то, наверное, его ходом для того, чтобы организаторов сразу же отправить на тюремную камеру. Поэтому не знаю, я, так сказать, вряд ли думаю, что здесь можно вести с ним какие-то переговоры. Спадар Валер, калі няма размовы пра перамовы, то тады які план дзеянняў? Ці вы ведаеце нейкую інфармацыю з аб'яднанага штабу, што рабіць далей? Ну, мне кажется, что здесь надо каким-то образом объединенный штаб все-таки не освободить от каких-то громких заявлений, потому как мы понимаем, что любое заявление там, в Минске, оно чревато, неминуемо чревато арестом и достаточно длительным тюремным сроком. Мы это помним по площади 2010 года, когда, в принципе, достаточно безобидное заявление людей, они получили сроки, там кто-то по 5, по-моему, кто-то даже больше лет, там я имею в виду Санникова, Никляева, Николая Статкевича. Поэтому здесь и Тихановская, и Объединенный штаб, мне кажется, что на этом этапе, на нынешнем, они выполнили свою задачу, то есть Тихановская победила, и сейчас я буду писать письма для глав государств тех стран, европейских прежде всего, того, чтобы они не признавали эти выборы, вернее не так, чтобы они признавали победу Светланы Тихановской точно так, как это на самом деле имеет место быть. И тогда у нас действительно окажется в Беларуси ситуация, при которой вот эта внешняя нелегитимность режима, это будет являться основанием для проведения переговоров. А если и говорить о переговорах с Лукашенко, то естественно, что это надо только вести при посредничестве кого-то. При посредничестве, не знаю, там, Украины, может быть, стран Евросоюза, потому как переговоры с ним напрямую, мне кажется, они будут просто очередной ловушкой
которую он использует для того, чтобы арестовать лидеров оппозиции. Спадар Валера, у вас у вашай ініцыятыве хіба што з'явіліся саюзнікі, таму што вось толькі што стала вядома, што прэм'ер-міністр Польшы Матэуш Маравецкі хоча, каб Еўразвяз сабраў тэрміновы самміт у справе выбараў у Беларусі. Ён напісаў адпаведныя лісты ўжо кіраўніку Рады Еўропы і шэфу Еўрапейскай камісіі наконт гэтай справы. Вось у сувязі з гэтым, ці будзеце спрабаваць неяк звязацца таксама з гэтай ініцыятывай, можа паўдзельнічаць у гэтым самміце? Да, ну, я не знал про эту новость. Я, честно говоря, рассчитывал на то, что, может быть, каким-то образом Украина выступит в качестве посредника, но здесь совершенно очевидно, в Беларуси этот посредник нужен, потому как он может явиться тем как бы нейтральным и незаинтересованным лицом, который окажет воздействие на обе стороны конфликта и попытается выступить в качестве примирителя. Потому что, я еще раз подчеркиваю, если вступить в переговоры с Лукашенко напрямую или с его силовиками, то это закончится так, как это заканчивалось и до этого, просто прямым задержанием и отправкой в тюрьму. Дзякуем за гэтую размову. Валер Цапкала быў з намі на сувязі праз Skype. Вось такая аналітыка гэтай сітуацыі і тое, што рабіць цяпер, гэта галоўнае пытанне, ці сядаць за адзін стол з Александром Лукашэнкі, пакуль чуем, што не. Але пакуль такіх нават прапановаў няма, гэта проста гіпатэтычна, але, як сказаў спадар Валер, можна, патрабуюцца пасрэднікі. У усялякім выпадку, каб вырашыць гэтую сітуацыю, трэба трэці бок нейкі. Увесь час, спадарства, вы дасылаеце паведамленні з пытаннямі і прозвішчамі зніклых, спадзяемся, часова зніклых з вашых дамоў уначы людзей і просіце аб дапамозе. Мы спраўджваем гэтыя прозвішчы, которые вы дасылаеце ў тых спісах, якія ёсць на дадзеную хвіліну, але ўсіх гэтых прозвішчаў, на жаль, пакуль у гэтых спісах няма. Магчыма, яны з'явяцца пазней, магчыма, з'явіцца нейкая сувязь з вашымі блізкімі, і тады атрымаецца самае галоўнае даведацца тую інфармацыю, якую вы патрабуеце. З Украіны смс-паведамлення вы, спадарыня Ірына з Харкова, пішыце нам, абураючыся, што тэлевядоўцы, мы часта тут выкарыстоўваем такое слово, як натоўп, а гэта людзі і гэта народ. Сапраўды, тут мы ніяк негатыўнай ацэнкі ў гэтае слова не ўкладаем, каб была яснасць, каб гэта было зразумела. Безумоўна, тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, ужо цягам некалькіх месяцаў, гэта дэманстрацыя таго, што беларусы гэта народ, тут няма ніякіх сумневаў. Абсалютна, і гэта, канешне, пагаджуся з Сергеем, ніякай негатыўнай канатацыі ў гэтым слове няма, проста таксама мусіце разумець часамі, у нас таксама ёсць эмоцыі, мы не можам хутка знайсці адпаведнае слова, тому што інфармацыі вельмі шмат. Дарэчы, вось пра вакенка інтэрнэта распавядалі, якое адкрылася ў Беларусі на вельмі непрацяглы час. Перад эфірам адкрываліся некаторыя беларускія сайты, і намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў паспеў у Facebook напісаць пост, што нечакана адкрыўся Facebook, і таму ён хутка апісвае сітуацыю з журналістамі на гэты момант. У Менску будуць судзіць нашага калегу Стася Івашкевіча з Белсату, дарэчы, у яго сёння дзень народзінаў, з таго, што я ведаю. Таксама перакладчыцу Анну Шамко. Таксама ў Менску затрыманыя расійскія журналісты, шукаюць зараз з імі кантакт. У Менску сотрудники милиции збілі спецкора «Медузы» Максима Салопова, які асвятляў падзеі. Аб гэтым паведамляе Daily Storm. Дарэчы, іх корэспандэнты Антон Старков і Дмітрый Ласенко таксама былі затрыманыя супрацоўнікі праваахоўных органаў. Журналісты толькі паспелі паведаміць, што іх вязуць у маскоўскі РУС. У горадні будуць судзіць нашага калегу Александра Саенка, Алексея Кайрыса, Сергея Людкевіча. У Глыбокім будуць судзіць Дмітрыя Лупача.
вось гэта ўсё што галоўнае, як бачыце, больше журналістаў там нашыя калегі Белсату. Таксама інфармацыя з нашай крыніцы спраўджаная ў Пінску. Была дэлегацыя ў райвыканкам напярэдадні, якая патрабавала адмяніць вынікі выбараў. Міліцыя, паддавалася такая інфармацыя, нібыта стала на бок пратэстоўцаў у Пінску, але насамрэч чакала падмогі, потым акружыла людзей, якія выйшлі з райвыканкаму. Пачаўся хапун, каля 70 затрыманых. Калі адзін чалавек выйшаў, то паведаміў, што ён быў моцна збіты і паведаміў, што міліцыя вельмі моцна збівае затрыманых. Людзі таксама прыйшлі пад рус, каб даведацца, што ж адбываецца ў Пінску. Гэта інфармацыя была з Пінску. З намі на сувязі цяпер наша карэспандэнтка Галіна я одну секунду, тому што Абакунчык. інфармацыя сапраўды тэрміновая. Уладзімір Пуцін павіншаваў Александра Лукашэнку з перамогай на прэзідэнцкіх выбарах. Таксама Сі Цзіньпінь быў першы, але вось Расія, тое, што ўсе казалі, не спраўдзілася. Частка экспертаў лічыла, што Расія рыхтуецца да непрызнання гэтых выбараў, і ўсе гэтыя, можна сказаць, тэорыі зараз проста разбураныя. Галіна Абакунчык з намі на сувязі. Галя, вітаем. Галя, дзе ты цяпер знаходзішся і якія можна першыя падсумаванні рабіць? Вітаю вас. Я б полічила лепшым не называць, дзе я зараз знаходжуся, бо, як паказвае практыка, у нас журналістаў нават могуць падпільноўваць у тых месцах, дзе яны знаходзяцца па-за падзеямі. Гэта першае. Якія мае падсумаванні? Ну, з таго, што я бачыла ўчора, гэта тое, што сілавікі, бок улады, ён готовы на ўсё. Ва ўсякім разе тое, што адбывалася ўчора, яно адрозніваецца ад папярэдніх гадоў, ад нават выбараў 10-го году, калі збівалі на месцы ОМОН і разбіралі людзей па аўтазаках, то ўчора проста гучалі выбухі, вельмі моцныя. Ясна, што яны былі з такім эфектам запалохвання перадусім. Прычым гэта адбывалася ў цэнтры горада, побач з жылымі дамамі, і людзі 2 гадзіны ночы, 3 гадзіны ночы стаялі ўсе на балконах, стаялі ў вокнах і скандавалі «Жыве Беларусь, верым, можам, пераможам». Простыя звычайныя мінчукі, якія ў гэтую ноч на гэтых вуліцах проста, відаць, не клаліся спаць. Так вось, гэтыя выбухі, яны былі не толькі такія бесшкодныя, эфектныя, але яны былі і цалкам рэальна скіраваныя і на пашкоджанні. Бо да нас, я уже казала ўчора ў эфіры, што 3 журналістаў з розных медыяў мы выпадкова сустрэліся там і ўжо вырашылі трымацца побач. На нас былі камізэлькі прэса, і к нам увесь час падходзілі людзі. Увесь час яны перапытвалі інфармацыю, што адбываецца ў іншых гарадах, што вядома тут пра затрыманых. І падходзілі, расказвалі нам, што адбываецца тут, у тым лакальным месцы, дзе мы не маглі ўсё бачыць. Так вось, сярод іх былі тыя людзі, якія былі параненыя. У маладых людзей былі рассечаныя ногі з крывавымі нагамі, былі забінтаваныя рукі, бо там былі машыны хуткай дапамогі, іх было досыць шмат, і людзі звярталіся туды ўжо за дапамогу. То бок, улады прыгналі машыны хуткай дапамогі, ведаючы, што яны будуць фізічна, рэальна ціснуць людзей не проста запалохваннем. З завязанымі рукамі, пасечаныя плечы вот гэтымі асамі гэтых выбухаў. І прыносілі на руках, паказвалі вот гэтыя кавалачкі металу, якія разлеталіся з тых бомбаў. Прычым яны казалі, што нам не выпадковыя прыляцелі гэтыя металы, гэтыя выбухі. Яны кідалі нам пад ногі. Мы стаялі, калі нас было шмат, нам проста кідалі, реально бухалі гэтыя столбы не толькі дыму, іскраў, і не проста быў сярод людзей, якая там вялікая колькасць сабралася. Ну, яшчэ было моцнае ўражанне ад гэтых гумавых куляў, таму што чалавек спачатку было ўражанне, што яго ударылі, можа, дубінка. Яго проста было разбіта у кроў, у месіва такое твар. І пасля ўжо, калі пад'ехала хутка, яго туды забралі, то людзі, якія былі побач, казалі, што гэта былі гумавыя кулі. І гумавыя кулі пачалі выбухаць яшчэ каля стэлы. Гэта было 10, каля 10, магчыма, гадзін увечары. Гэта былі вот такія аўтаматныя чэргі.
Трэба было зразумець, што гэта. Ці гэта эфект запалохвання, ці гэта што. Гэта былі гумавыя кулі. Людзі казалі ўжо тады, калі стала зразумела, што яны іх выкарыстоўваюць. Падходзілі і казалі, бо інфармацыю сабраць разам нельга, она па кавалках прыходзіла. І гэта суправаджала вот увесь тую групу людзей, якіх адціскалі ў бок плошчы Перамогі, яна суправаджала да глыбокай ночы. Усё скончылася, апошні наступ, апошні быў дзесьці ўжо ў 4-й гадзіне ночы, калі яны, што запоўнілі вуліцу, яны раз'ехаліся. Вельмі шмат аўтамабіляў прыватных сталі проста на дарозе, сталі трамваі, сталі аўтобусы гарадскія, і гэтыя колонны міліцыянтаў з шчытамі, якія вышыптаваліся ад аднаго краю вуліцы да другой, і гэтак выціскалі людзей ад стэлы. Яны проста не маглі прайсці. За імі ішлі вадамёты, ішлі аўтазакі, но аўтамабілі мінакоў не давалі ім проста прайсці. І вось калі ўжо ў 4-й гадзіне ночы раз'ехаліся гэтыя аўтамабілі прыватныя, тады ўжо яны апошні такі штурм учинили, калі уже люди просто разбегаліся вельмі моцна па ўсіх дварах. Но я хочу сказаць яшчэ, што незважаючы вот на все гэтыя абсолютно рэальную небяспеку, акрамя затрымання раненняў, люди не выцякалі, калі уже просто трэба было ратавацца вот ад гэтых пагроз. Але яны тут же вярталіся назад, спыняліся і вярталіся, спыняліся і вярталіся, і не расходзіліся, і скандавалі «опустите щиты», и скандовали, что мы один народ, и скандовали «уходи». То есть это было супрацьстаяние моральной и силы физичной, я бы так сказала. Дзякуем, Галя, за гэтую інфармацыю. Сапраўды сабрана вельмі шмат, і сапраўды гэта вось тая атмасфера, у якой працуюць нашыя калегі. Падзякі ад гледачоў з розных краінаў. Беласток, Расія. Вы пішаце для нашых журналістаў. Безумоўна, яны гэтага патрабуюць. Для некаторых з іх сёння яшчэ адбудуцца суды. Машына рэпрэсіяў усцяж працуе, нягледзячы ні на што. Я думаю, яна толькі набірае абароты. Таксама знайшоўся адзін чалавек, на шчасце, пра якога вы пыталі. Спадар Пятроў едзе ўжо дадому, мы вельмі цешымся гэтаму. Так, але вы дасылаеце нам агромністую колькасць прозвішчаў, і з таго, што мы бачым, вынікае, што спіс абсалютна непоўны. То бок можна казаць пра сотні затрыманых па ўсёй краіне. Як казаў Олег Гулак, беларускі хельсінскі камітэт, гэтых прозвішчаў можа быць больш за 1000. Пакуль што гэта 151 прозвішча на афіцыйнай старонцы праваабарончага цэнтра «Вясна». Дарэчы, наступнае віншаванне прыйшло Александру Лукашэнку ад з Казахстану. Казахскі прэзідэнт Такаеў таксама павіншаваў кіраўніка краіны. Дарэчы, што вельмі адметна, Сі Цзіньпінь, Владзімір Пуцін і прэзідэнт Казахстану Такаеў павіншавалі Александру Лукашэнку. Запомніце гэта, калі ласка, да абвяшчэння афіцыйных вынікаў выбараў. Лідзія Ярмошына яшчэ не абвесціла, што Александр Лукашенко перамог. Усе віншуюць свайго, пры гэтым беларусы ў большасці не віншуюць Александра Лукашэнку, а праваабаронцы паведамляюць інфармацыю. У Магілёве затрымалі больш за 120 чалавек. Калі ў Магілёве больш за 120 чалавек затрыманых, то уявіце, спадарства, які будзе спіс гэты, калі мы даведаемся ўсе прозвішчы. Так, маштаб будзе вялікі, тым больш, што галоўныя падзеі ўсё ж такі разгортваліся ў Менску, а не ў абласных гарадах, дзе нашмат менш гэта быў пратэст. І мы чулі таксама пра горадню, дзе не адкрывалі проста гэтыя брамы турмы, таму што ўжо не было куды пакаваць людзей, то бок і там спісы могуць ісці на сотні. Вялікая колькасць затрыманых. Ну, калі нават наша крыніца паведамляе, што каля 70 затрыманых у Пінску. Так, але ў Пінску таксама на плошчы былі падзеі. Дарэчы, неўзабаве мы пераключымся на штаб Святланы Ціханаўскай, даведаемся пра тое, што там адбывалася, таму заставайцеся з намі, будзем бачыць рэакцыю кандыдаткі. Мусіць быць рэакцыя кандыдаткі, ну і таксама афіцыйная апазіцыя, бо з'яўлялася таксама інфармацыя пра тое, што пасля абвешчання афіцыйных вынікаў, на якія мы ўсцяж чакаем, бо гэта папярэднія вынікі толькі, хіба яны нязначна зменяцца,
але тым не менш сочым за тым, што ж будзе, якія гэта будуць вынікі і што тады рабіць далей. Магчыма, што кандыдатка Святлана Ціхановская агучыць сваю пазіцыю, бо уначы яна заклікала сілавікоў спыніць гвалт. Гэта была хіба яе апошняя пакуль што заява. Потым мы не мелі інфармацыі са штабу, але будзем спрабаваць звязацца і адразу аператыўна падаваць гэтую інфармацыю, ці будуць нейкія заклікі, ці будуць нейкія іншыя просьбы і прапановы. Таксама Валер Цапкала ў нашым эфіры казаў пра тое, што калі і дыялог з Лукашэнкам, то толькі у прысутнасці трэціх краінаў, напрыклад. Так, але я думаю, што ні на які дыялог Александр Лукашенко не пойдзе. Вось, калі ласка, афіцыйны тэлеграм-канал Александра Лукашэнкі, які вядзе ягоная прэс-служба, піша, што беларуская нацыянальная біятэхналагічная карпорацыя сёння афіцыйна пачне працу. Сімвалічна грандыёзны аб'ект станецца першым, які адкрые прэзідэнт пасля выбараў. То бок яны таксама ўжо лічаць Александра Лукашенко новым прэзідэнтам, а таксама вось хваляцца тым, што Сі Цзіньпінь яго павіншаваў. Не ведаю, праўда, хто прачытае гэта ў Беларусі, таму што тэлеграм у Беларусі ж не працуе. Уначы пасля выбараў хірургаў выклікалі з дому для правядзення экстранных аперацый пацярпелым. Вядома, што такіх людзей шмат у Менску, дзе ўзрываліся шумавыя гранаты і светавыя гранаты. Таксама пайшлі ў ход гумавыя кулі, вадамёты. І таксама ад нашых гледачоў інфармацыя, што пацярпела дзіця, хлопчык моцна крычаў. Магчыма, што зламалі ключыцу, хуткая доўга не ехала, хлопчык упаў ад выбуху светла-шумавой гранаты. Таксама інфармацыя сотні затрыманых у горадзе, недакладная лічба невядомая, паведамляюць пра гэта праваабаронцы. Тое, пра што мы казалі. Вілейка, каля 9 затрыманых, гэта інфармацыя ад нашых гледачоў. Нават у Вілейцы. І вось тэлеграм-канал Нехты піша, што справай наезда аўтазака на дэманстрантаў займаецца падпалкоўнік юстыцыі, намеснік начальніка ўпраўлення ГКС по Менску Брель Сергей Викторович. По паказаннях амапаўцаў, пратэстуючыя узброеныя падручнымі сродкамі асобы самі з разбегу кідаліся на аўтазак, білі, пратыкалі і спрабавалі патрапіць унутр гэтага аўтазаку. Узбуджаная крымінальная справа по артыкулах 293 і 364, масавыя беспарадкі, напад на супрацоўніка міліцыі і таксама порча маёмасці. У тым ліку і на пакойнага, хіба што заведзеная гэтая крымінальная справа. Таксама вось гэтыя здымкі, калі аўтазак уязджае ў чалавека, жахлівыя кадры, якія абляцелі ўвесь свет. Праваабаронцы вельмі асцярожна гавораць пра загінулага, гавораць пра тое ў праваабарончым цэнтры «Вясна». Таксама казаў пра гэта Олег Гулак, беларускі хельсінскі камітэт, што сапраўды ёсць адзін загінулы, але пакуль прозвішча гэтае не называецца, хаця ўжо гэтае прозвішча фігуруе ў сацыяльных сетках, але мы пакуль яго не будзем называць, каб ўсё ж такі не карыстацца непацверджанай інфармацыяй. Ну вось пра афіцыйную інфармацыю. Дзяржаўны сакратар саюзнай дзяржавы Георгій Рапота заявіў, што выбары прайшлі на добрым арганізацыйным узроўні. Ягоныя словы цытуюць Менск навіны. З пункту гледжання канстытуцыйных нормаў парушэння не выяўлены, паведаміў Георгій Рапота. Ужо цяпер з намі на сувязі наша карэспандэнтка Маша Арцыбашева, якая накіравалася ў Менскі шпіталь і спрабуе здабыць якую-кольвіч інфармацыю пра пацярпелых. Маша, вітаем. Што ведаеш, у якім шпіталі ты знаходзішся? Я зараз пад'ехала да бальніцы хуткай дапамогі. Ситуацию назираю звычайную, люди просто вот, звычайные хворые ходят, палять, дыхают паветрам, але ніяких спробаў, ніхто не прыехаў перадачкі, ці нешта даведацца. Стаю каля ўваходу у сам шпіталь, чытала ўжо нават і да гэтых кіроўцаў. Але пакуль інфармацыі не даюць у сувязі з пандэміяй, натуральна, не запускаюць сам шпіталь. І вось хаця б спрабуе знайсці нейкіх хворых, але пакуль не даецца ніякая інфармацыя. Да ўсяго яшчэ запытвалася у саміх
людзей, які тут знаходзяцца ў гэтым шпіталі. Яны кажуць уначы, яны чулі, як выязджаюць машыны, прыязджаюць машыны, але не бачылі, таксама нічога не ведаюць, не валодаць ніякай інфармацыяй. Хаця б Покуль такая так. вельмі такая сціплая інфармацыя, будзем спрабаваць безумоўна здабываць яе. Дзякуй, Маша, і будзем чакаць на нейкія падрабязнасці. Увесь час смс-паведамленні з просьбай дапамагчы, чарговыя прозвішчы. Таксама не маем... Не будем, давай лепш зачытваць. Я вас зараз прозвішчы не будзем называць. Не будзем называць прозвішчы, таму што гэтыя людзі могуць хавацца недзе ў сваіх сяброў, сваякоў, недзе затрымаліся, калі мы будзем называць прозвішчы. Не будзем называць, але будзем спраўджваць у спісах. Так, вось апошняе, якое прыйшло, на жаль, не маем у спісах. Мама шукае ад учорашняга вечара і патрабуе дапамогі, але, на жаль, шаноўная гаспадарыня, няма прозвішча вашага сына у спісе пакуль што няма. Гэта мы падкрэсліваем. Безумоўна, сітуацыя вельмі дынамічная і зменлівая. Увесь час мы таксама будзем падаваць нумары тэлефонаў да праваабаронцаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта нумары тэлефонаў, якія будуць у нас з'яўляцца. Калі ласка, спрабуйце там даведацца пра сваіх блізкіх і здабыць якую-кольвіч інфармацыю. Вось цяпер гэтыя нумары гарачай лініі «Вясны» з'явіліся на экранах. Калі ласка, фіксуйце. Магчыма, будзе складана датэлефанавацца, бо, як казалі самыя праваабаронцы, затрыманых могуць быць сотні, нават больш за 1000. Дакладна, ёсць інфармацыя яшчэ, што не адчыняецца сайт беларускай гандлёва-валютнай палаты. Магчыма, штосьці, што яны спынілі свой гандаль. Дарэчы, для таго, каб праводзіць нейкія фінансавыя аперацыі, патрэбны інтэрнэт, наколькі я разумею. Калі яго няма, то і няма гандлёвага дня. Што з гэтым рабіць? Ну, вось таксама спрабуем сабраць інфармацыю ад нашых калегаў, дзе ў Менску, можа, якія банкаматы не выдаюць грошы, ці ёсць нейкія чэргі, ці, можа, чагосьці ў Менску не хапае. Калі вы ведаеце, таксама пішыце нам смс-паведамленнямі, ці ў вашым горадзе, магчыма, штосьці адбываецца нетыповае пасля учорашніх пратэстаў. Але цяпер перанясемся ў Віцебск. Здабываем інфармацыю з кожнага рэгіёну. Алена Шабуня, наша калега, ўжо цяпер на тэлефоннай сувязі. Алена, вітаем. Як выглядае сітуацыя ў Віцебску? Привитание господарства. Ну, я думаю, что наша ситуация в Витебску немного отрознивается от ситуации по краине. Ну, интернет-связи нема. Працы дотелефоноваться, ну вот можно еще дотелефоноваться. Ночью был вельмі такі вялікі хапун. Колькі дакладна людей схапілі і пасадзілі ў ІЧУ, пакуль што яшчэ невядома. Лічбы там такія, ну, агулам, можа, 100 человек, бо выйшла пасля уже 9 гадзін, у горад выйшла шмат людзей. І ў асноўным гэта была моладзь, якая была не згодна з тымі вынікамі прадпалагаемымі, якімі вот, павінны былі агучыць камісіі, якія наогул, ну, дарэчы, і не агучылі пакуль яшчэ. І кажуць, што там, можа, 100 схапілі, а можа і больш. І у тым ліку затрымалі нашых калег Дмітрия Казакевича, Вячеслава Лазарова, Ігора Матвеева. І таксама ведаю, што затрымалі ў Глыбокім з метра Лупача і яшчэ каля 10 чалавек. І пакуль што яшчэ невядома, калі будуць суды і што далей будзе, ну, вот якая сітуацыя будзе далей. Алена, а ці вядома пра планы некага з альтэрнатыўных кандыдатаў, іхных прадстаўнікоў у Віцебску? Як гэта сітуацыя выглядае? Ці людзі плануюць выходзіць далей на пратэсты, ці ўдалося згасіць гэтыя настроі? Я думаю, настрой гэта не згасіць, пакуль мне невядома пра дакладныя планы, але я думаю, што ну, люди так это не пакінуць. Бо нават з тых вынікаў, вот я ведаю, што на участку, дзе назірала Тацяна Северынец, учора дакладна па пратаколу перамагла Ціхановская. То есть ёсць людзі, у якіх ёсць сумленне, якія паказалі рэальныя
лічбы. І таких камісіяў некалькі дзясяткаў па ўсёй краіне, і таксама за мяжой у амбасадах некаторыя камісіі паказалі праўдзівыя лічбы. Дзякуем, Алена, за гэтую інфармацыю. Алена Шабуня, наша калега з Віцебску, на сувязі з Гомля. СМС-паведамлення тым часам, што хутчэй за ўсё затрыманы, не будзем таксама называць прозвішча, спадар Андрэй. Ніхто не ведае, дзе ён. З учорашняга вечару няма сувязі, не вярнуўся з мітынга, на які накіраваўся. Вось ёсць яшчэ інфармацыя, таксама супольная заява двух прэзідэнтаў Польшчы і Літвы, Анджэй Дуда і Гітанас Наўседа, напісалі да беларускіх уладаў з просьбай, каб яны прытрымоўваліся стандартаў дэмакратыі. Таксама яны заклікаюць да ўстрымання ад гвалту і паважаць галоўныя правы свабоды, правы чалавека і грамадзянаў. Таксама прэзідэнт Зеленскі з Украіны заклікаў улады да дыялогу. Да дыялогу, але таксама заклікаў паўстрымацца ад нейкіх сілавых сцэнароў беларусаў. Не ведаю, праўда, да каго это быў заклік, да людзей, якія выходзяць на вуліцу, ці да сілавікоў. У мяне такое дваякае засталося разуменне таго, што напісаў Владимир Зеленский. СМС-поведомление. В Минске банкоматы Белвеб, возможно, и других банков не выдают наличные. Кроме этого, нельзя даже положить деньги на счет. Вось мы попросили вас писать про гэтыя выпадки. Дзякуй вялікі, што дасылаеце нам гэтую інфармацыю. Сапраўды, у нас таксама яна была, просто што не пацверджаная. Мы пакуль шукаем як бы больш шырокі кантэкст гэтай праблемы. Мы збіраем інфармацыю, таксама працуе наша інтэрнэт-старонка, прынамсі для тых у замежжы карыстальнікаў, у якіх ёсць інтэрнэт. Гэта таксама вельмі важная інфармацыя, якая паступае на нашу старонку belsat.eu, бо вельмі шмат беларусаў за мяжой нас таксама глядзіць, чытае і шукае інфармацыю, што ж адбываецца з іх блізкімі. Вельмі складана датэлефанавацца нават да Беларусі. Так, маем праблемы. Учора ўвечары мы мелі і ўначы вельмі шмат праблемаў. То знікала гэтая тэлефонная сувязь, то яна з'яўлялася. Пра інтэрнэт і ўвогуле гаворкі быць не магло. Вось ёсць інфармацыя таксама са штабу Святланы Ціхановскай. Яна кажа, што з'язджаць з краіны яна не збіраецца. Я думаю, што неўзабаве мы паспрабуем злучыцца са штабам і даведацца, што там адбываецца і як праходзіць прэсавая канферэнцыя, якая, я так разумею, ўжо пачалася, таму што вось пэўная заява ёсць. Таксама даходзіць інфармацыя афіцыйная, паведаміла Міністэрства ўнутраных справаў. Падчас акцыяў пацярпелі 39 праваахоўнікаў і больш за 50 грамадзянскіх асобаў. Гэта афіцыйная інфармацыя. Белце, беларускаму тэлеграфнаму агенству, паведамляе Міністэрства ўнутраных справаў. У Берасці, пішыце вы у СМС-паведамленні, ад 23 да 24 гадзіне ў цэнтры вуліца Гоголя і Савецкая былі масавыя патасоўкі з міліцыяй, былі ўзарваныя мінімум 5 светадымавых шашак. Милиция со щитами ходила шеренгой по всем центральным улицам Бреста, оттесняя мирных жителей с улиц. Силовики в полном обмундировании, в касках, со щитами и дубинками устрашали протестных граждан грохотом дубинок в щиты. Позор системе. Бачу, што дапаўняецца спіс затрыманых праваабарончага цэнтру «Вясна». Ужо 100, амаль 70 пазіцыяў, то бок яшчэ 20 асобаў дадалося. Вось тыя смс-кі, якія вы нам дасылаеце з прозвішчамі людзей, якіх не можаце знайсці, дасылайце, калі ласка, праваабаронцам у «Вясну». Яны будуць дапаўняць у гэты спіс, у іх ёсць магчымасць больш аператыўна гэта правяраць, чым у нас. А ўжо цяпер перанесемся ў штаб кандыдаткі Святланы Ціхановскай. З намі на сувязі наш карэспандэнт Алесь Папко, які даехаў на месца. Алесь, вітаем. І якая інфармацыя са штабу? Ці ёсць нейкія заявы ад кандыдаткі? Добрый день. Так, сегодня у штабе Светланы Тихановской собрались журналисты, перед якими кандидатка, так само представники штабу зрабілі ще раз заяву. Ну, по-перше, Светлана Тихановская заявила, что она шокованная тем, что адбылося учора на вулицах
Менска і заявіла пра тое, што гвалт у дачыненні да мірных пратэстоўцаў недапушчальны, а таксама блакаванне інтэрнэту гэта злачынства. Таксама прадстаўнікі генеральнага штабу гаспадар Максім Знак, а таксама Марыя Калеснікава заявілі пра тое, што цяпер яны будуць канцэнтраваць свае высілкі на тым, каб арганізаваць пералік галасоў на праблемных участках. Яны збіраюцца сканцэнтраваць усе свае высілкі да 14 жніўня выключна на зборы скаргаў і на патрабаванні ад уладаў пераліку галасоў. На пытанні, ці будзеце вы ствараць нейкія палітычныя структуры, яны не адказалі. На пытанні таксама, што вы будзеце рабіць, калі ўлады адмовяцца ад пераліку галасоў, а таксама ад прапанаваных вамі перамоваў па мірным пераходзе улады, гаспадар Максім Знак сказаў, што гэтае пытанне трэба задаваць не нам, а гэтае пытанне трэба задаваць уладам, што яны будуць рабіць, калі яны адмовяцца ад дыялогаў, бо вось такімі метадамі, які мы бачылі учора вечары, падтрымліваць грамадскі мір проста немагчыма. Таксама задаваліся пытанні, ці будзеце вы звяртацца да міжнародных арганізацый, да замежных урадаў з просьбай паўплываць на беларускія ўлады для арганізацыі вось акурат гэтага пераліку галасоў, на што прадстаўнікі штабу, у прыватнасці Марыя Калеснікава, адказала, што замежныя амбасадары, прадстаўнікі замежных урадаў праз СМІ маглі бачыць, што адбываецца ў Беларусі, і ўжо некаторыя заявы ёсць, таму да міжнародных актараў яны не збіраюцца звяртацца. Алесь, таксама важнае пытанне, бо, як мы бачым, гэтыя пратэсты ў Беларусі, якія пачаліся учора ўвечары пасля закрыцця выбарчых участкаў, досыць стыхійна адбываліся ў розных месцах. Ці пачнецца нейкая каардынацыя, ці будзе нейкі зварот, наколькі гэта магчыма, ад кандыдаткі Святланы Ціхановскай, нейкі заклік, можа, ці нейкія планы да далейшых дзеянняў, акцыяў, ці гэтага нічога пакуль няма? Скажу шчыра, Святлана Ціхановская сёння выглядала даволі разгубленай, і журналістам яна ў адкрытую скардзілася на тое, што яе і штаб пазбавілі сродкаў камунікацыі, што нават свой учорашні зварот яна была вымушаная публікаваць, дзякуючы пасярэдніцтву журналістаў, бо у іх не працуюць абсалютна ніякія онлайн-сродкі, ані месенджеры, ані сайты, і таму пакуль што звяртацца, арганізоўваць нейкія звароты, яны тэхнічна не ў стане. Што яны зараз ужо зрабілі? Алесь, а ці была б магчымасць, напрыклад, нават цяпер падысці да кандыдаткі, калі ты знаходзішся ў штабе, і паспрабаваць выпусціць яе ў эфір праз тэлефон? На жаль, такой магчымасці я не маю, бо прэс-канферэнцыя яшчэ ідзе, і ёй задаюць пытанні. Я вось літаральна выйшаў, каб з вами паразмаўляць на 2 хвіліны і хутка вярнуўся туды назад. У нас есть пэўныя заявы, цытаты Святланы Ціхановскай, якія я магу зачытаць. Алесь, я думаю, можа вярнуцца туды і паслухаць, што будзе далей. І мы звяжемся праз літаральна некалькі хвілінаў. Вось, калі ласка, падчас журналісты ўжо распісалі цытату Святланы Ціхановскай. Тое, што учора адбывалася, гэта недапушчальна, гэта проста злачынства. Да нас паступала супярэчлівая інфармацыя пра тое, што ёсць загінуўшыя. Я спадзяюся, што гэта інфармацыя не пацвердзіцца. Калі яна пацвердзіцца, то гэта будзе пачатак канца для ўлады. Мы прасілі ўлады не прымяняць гвалтоўных метадаў. Мы не былі пачутыя. Я была ўпэўненая, што ўлада не пойдзе на такі крок. Я хочу выказаць падтрымку ўсім тым, хто пацярпеў. Мы будзем усім пацярпелым дапамагаць у гэтай сітуацыі. Да рэчы, на пытанне журналістаў, ці будзе яна удзельнічаць у вось гэтых пратэстах, калі яны працягнуцца і сёння, і далей, яна сказала, я не ведаю, як правільна паступіць у гэтай сітуацыі. А вось Марыя Калеснікава, кіраўнічка штабу Віктара Бабарыкі, была больш упэўненая, яна сказала, ўсё толькі пачынаецца, мы гатовыя да доўгатэрміновага пратэсту, і паведаміла, што штаб будзе працягваць сваю працу
сказала, што спрабавала звязацца з кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта Сергеенкам, міністрам унутраных справаў Караевым. Я ведаю, цытата, што наш зварот з просьбай спыніць прымяненне гвалту дайшоў да адрасатаў, сказала Калеснікава, аднак мы дагэтуль не атрымалі ад іх адказу. Пакуль сілавыя адказы мы толькі маем з боку праваахоўнікаў, з боку дзяржаўных структураў. Маўчыць сам Александр Лукашенко, гаворыць Лідія Ярмошына, якая агалосіла ўжо папярэднія вынікі, больш за 80% для Лукашэнкі. Вынік, ніхто нармальна, скажу, як ёсць, у гэта проста не верыць і не можа паверыць, і людзі, як бачна, ведаюць, што голас проста скрадзены. Вы, спадарства, пішаце да нас, што нумары на экране да праваабарончага цэнтру «Вясна», якія мы падаем, заблакаваныя. І вы туды тэлефануеце, але атрымаць інфармацыю пра затрыманых не можаце, бо нумары не працуюць. Гэта актыўныя нумары, мы можам так сказаць. Што адбываецца, чаму гэтыя нумары не працуюць? Гэта таксама пытанне, ці гэта адмыслова некая блакада дзяржаўных структураў, ці ўсё ж такі вельмі шмат людзей тэлефануе і па гэтаму штосьці адбываецца з сувяззю? У «Вясны» ёсць яшчэ тэлеграм, а вось першы нумар, які мы падаем, які заканчваецца лічбамі 66 плюс 375 29 543 3866, ён ёсць і на вайберы, то бок вы можете, калі ўсё ж такі будуць такія вакенкі сувязі, можете паспрабаваць на вайбер пісаць. Вы бачыце зараз гэты першы нумар, можете напісаць імя, прозвішча сваяка, чалавека, якога вы шукаеце. У вайбер таксама у «Вясны» ёсць тэлеграм-бот, які прымае гэтыя звароты. Сабачка «Вясна», падкрэсліванне «бот». А таксама ёсць сабачка «Вясна СОС». Вы можете туды пісаць у тэлеграм свае звароты. Я думаю, што вам адкажуць, альбо прынамсі будуць спрабаваць шукаць. Тым часам спіс «Вясны» павялічыўся да 176 пазіцыяў. Ну, бачна, што праваабаронцы не паспяваюць, таму што лік затрыманых, як мы казалі, толькі ў адных абласных гарадах, Магілёў, Горадня, ідзе на сотні. А тут толькі 176 пазіцыяў. Вядома, што праваабаронцаў не так шмат, пацярпелых вельмі шмат, плюс сувязь заблакаваная, і таму вельмі цяжка сабраць інфармацыю. Так, ёсць праблемы. Апошняя інфармацыя, якую паведамляюць нам, верталёт прызямліўся каля палаца Незалежнасці ў Менску. Цікава, ці прыляцеў хтосьці, ці злятаць збіраецца з рэзідэнцыі? Хутчэй за ўсё прыляцеў, таму што вельмі шмат было інфармацыі, што Александр Лукашенко быў не ў Менску падчас пратэстаў. Таксама ёсць смс-паведамленні негатыўнага характару. Шаноўны спадар ці спадарыня, вы можете абражаць нас, але мне падаецца, што гэтыя абразы для ўсіх беларусаў. Цяпер код плюс 371 пачатковы. Гэтыя абразы не працуюць ні для кога, але ёсць падтрыманне ад гледачоў з Францыі. Вялікі дзякуй за вашу працу на канале. 20 лет назад покинул страну с родителями из-за режима, который до сих пор душит белорусский народ. Папа состоял в БНФ и с мамой являлись членами предизбирательной комиссии Поздняка. Тяжело смотреть, что творится в моей любимой стране. Держитесь, белорусы, будущее в ваших руках. Живе Беларусь, пишет нам спадар Максим с Франции. Вот такое смс-поведомление. А мы перенесемся у Берасти на момент. Вера Яромова, назиральница с Берасти. Спадарня Вера, ці чуеце нас? Да, я вас слышу. Добрый день. Калі ласка, опишите вось тое, што учора адбывалася на участках там, где вы назирали. На участке, где я наблюдала, это участок 27, Ленинский район города Бреста. У меня есть основания полагать, что вчера голоса были посчитаны честно. Также есть основания полагать, что были вбросаны в досрочном голосовании. Но это пока все, скажем так, будет проверяться. Но у меня на участке конкретно по официальному протоколу Лукашенко набрал где-то 50+%, Тихановская 30+. Мы затем пошли по другим участкам. У нас много очень участков по Бресту. Официальные протоколы вывесили победу Тихановской. Как минимум я насчитала около 7-8 участков.
Тихановская набирает 1000 плюс голосов, Лукашенко 500 плюс. Очень много участков по Бресту с такими цифрами. Также есть участки, где по протоколам Лукашенко набрал 1000 плюс, Тихановская 200-300. То есть очень большие расхождения по официальным протоколам. Также в некоторых школах председатели комиссии просто уезжали, не вывешивая протокол. В некоторых вызывали ОМОН, людей просили расходиться, и комиссию выпроваживали с ОМОНом. И люди тоже не дождались результатов и протоколов, потому что, видимо, не могли понять, какие цифры писать, потому что неразбериха полная на сегодняшний момент. Мы сейчас пытаемся сводить все данные, координировать действия через телефон и подсчитывать результаты, которые у нас есть по участкам. Калі будуць зведзеныя вось гэтыя вынікі, калі можна будзе чакаць увогуле нейкіх падлікаў, бо Лідія Ярмошына ўжо папярэднія вынікі агалошвае, яна кажа 80% за Александра Лукашенко, але вось нават на падставе тых фрагментарных дадзеных, якія прыходзяць з розных куткоў Беларусі, вашыя сведчанні пацвярджаюцца ў іншых гарадах, што дыаметральна розныя ёсць вынікі галасавання на участках, но 80% верится вельми слабо. Да, нам действительно, мне по тем данным, которые у меня есть, вот мы координировали данные с наблюдателями, у нас по Бресту пока видно, что да, по протоколам побеждает Лукашенко, но это явно не 80%. Вот. Плюс есть сведения от независимых наблюдателей с одного из участков, что допустили их на подсчет голосов, и когда вскрыли урну с досрочным голосованием, просто они глазами зафиксировали стопку сложных протоколов. И на этом участке, тем не менее, все равно победила Тихановская. Это участок 16 в Бресте на Дубровке, в микрорайоне Дубровка, 846 Тихановская, 564 Лукашенко. И там есть сведения, что от наблюдателей, что с досрочной урны было огромное стопка сложных бюллетеней, просто вот ровненько сложенных. Но это все как бы со слов наблюдателей независимых. Подам офіційную інфармацыю, пазначаную пазнака пільна. Прэсавы сакратар Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі афіцыйна заяўляе, што ў ноч з 9 на 10 жніўня ў краіне былі зафіксаваныя чарговыя зборы грамадзянаў у раёне выбарчых участкаў і на цэнтральных плошчах. У 33 населеных пунктах усяго па краіне за удзел у несанкцыянаваных, як яны кажуць, масавых мерапрыемствах, увага, было затрымана каля 3000 чалавек. Гэта інфармацыя афіцыйная Міністэрства ўнутраных справаў. Вось мы і ведаем гэтыя лічбы, гэта шакуючая лічба, ніколі не былі тысячныя затрыманні за одну ноч, максімальна хіба было 700 асобаў. З гэтых 3000 падае Міністэрства ўнутраных справаў, каля 1000 у Менску і больш 2 у другіх рэгіёнах рэспублікі. У выніку сутыкненняў пацярпелі больш за 50 грамадзянаў, а таксама 39 супрацоўнікаў міліцыі. Некаторыя з іх у цяперашні час шпіталізаваныя ў Менску. О 22 гадзіне ў раёне Стэлы Менска, горад-герой, пратэстоўцы запалілі фаеры і закідвалі праезжую частку шыпамі, цвікамі, будавалі барыкады з мабільных турнікетаў і разбіралі тратуар, піша Міністэрства ўнутраных справаў. Гэта афіцыйная заява, афіцыйная інфармацыя. Спадарня Вера, яшчэ хацеў бы да вас звярнуцца. Ці ў вас таксама назіраецца ўсцяж праблема з інтэрнэтам? Якім чынам вам удаецца каардынавацца вось па Берасці сярод незалежных назіральнікаў? Хіба што не маем злучэння ўжо са спадарняй Верай, але, канешне, інфармацыя пра 3000 асобаў. Цяпер мне зразумела, чаму такая вялікая колькасць прыходзіць прозвішчаў, а мы не можам знайсці іх у гэтай базе, так, дзе ўсяго 180 гэта сапраўды вялікая колькасць, і таксама трэба памятаць, што ёсць і затрыманыя, і шпіталізаваныя. Гэта важна. З намі на сувязі наш калега Дзяніс Дзюба, які знаходзіцца пад маскоўскім рыў сталіцы. Дзяніс, вітаем. Якой інфармацыяй валодаеш? Прывітанне, студыя. Цяпер пад УУС Маскоўскага раёна на вуліцы Грушаўскай знаходзіцца 17 чалавек сваякоў, затрыманых учора. Яны мяркуюць, што іх родныя знаходзяцца ўнутры, але ніякай інфармацыі міліцыянты не даюць, натуральна. Толькі што, вось літаральна 2 хвіліны таму СУС выехала спачатку 2 аўтазакі людзей, а потым яшчэ адзін з дадатковага памяшкання, тут крыху збоку
І толькі што з УУС выйшла жыхарка Менску Валентина Павловна, якая была там па прыватнай справе, па справе кватэры, і яна зараз распавядзе, што яна там чула. Я перадаю слухаўку. Так, калі ласка. Доброе утро. Вітаем, але хіба цяжка назваць гэтую раніцу добрай? Ну, я особенно хожу по милиции постоянно, да? Отнятие жилье, милиция. Когда я попросила зайти, меня пустили. Там крики избивали людей, кричали, молодежь. Я начала в дежурке говорить, зачем издеваться? Они повернулись в другую сторону. Я стала писать медленно. Минут 10-15 они там издевались над народом нашим. Незаконным. Именно, что захватили. Это не впервые. Я хожу постоянно в это РВД. И они, молодежь, хватают, избивают, чтобы заплатить. И не конкретные выборы, признаны эти. Так как и меня захватила милиция эту квартиру. Я не одна такая. 20 лет мы ходим. Вот так вот приходим и издеваются над нами. Усмехаются. Все подделка документов. То бок ёсць нейкія прыдуманыя абвінавачанні, наколькі мы разумеем, і таксама такое пачуццё без пакаранасці. Да. Дзякую вялікі за тое, што нам распавялі, што адбываецца ў сярэдзіне. Маскоўскі роўз сталіцы, шмат людзей, я перакажу проста, можа хтосьці не пачуў, шмат людзей унутры і чутно крыкі, хутчэй за ўсё людзей збіваюць. Вось нам распавядае сведка, якая была унутры. Я думаю, што яшчэ Дзяніс Дзюба можа з намі на сувязі. Дзяніс, ці ты нас чуеш? Нема Дзяніса, падказваюць нам. Таксама пытанне ёсць ад нашага гледача з Польшчы. Баліць сэрца за тым, што адбываецца ў краіне, і пытаецесь, як можна дапамагчы, калі знаходзішся за мяжой. Мяркую, што тут дапамога можа быць цяпер толькі адна. Гэта інфармацыя, якую можна пераказваць сваім знаёмым і блізкім праз тэлефон, праз СМС, што адбываецца, бо сапраўды нашы гледачы паведамляюць, што знаходзяцца ў інфармацыйным вакууме. Гэта вельмі важна. Інфармацыя, каб людзі былі бяспечныя. Гэта тое, што мы можам зрабіць цяпер. І, напэўна, калі рэпрэсіі будуць узмоцненыя, будзе патрэбная дапамога. Дарэчы, інфармацыя і учора надыходзіла сёння таксама, што пад участкамі, вось афіцыйная інфармацыя ад МУС, што людзі збіраліся пад участкамі і чакалі чагосьці. Ад чытачоў Белсату учора былі ў гімназіі нумар 7 гораду Менска, каля 8-й патрульныя апранулі маскі, з'явіўся АМАП і пачалі адціскаць людзей. Туды ніхто не хацеў пазней хадзіць, таму што казалі, што там стаяць аўтазакі, пачаўся хапун, збівалі жанчынаў і дзяўчын і жанчын сталага ўзросту, нават 20 асобаў закінулі аўтазак. А ў горадні была інфармацыя таксама, нават артыкул з'явіўся ў нас на старонцы пра тое, што АМАП акружыў адзін з участкаў, дзе камісія не хацела падпісваць фінальны пратакол з фальсіфікаванымі лічбамі. АМАП праводзіў перамовы, толькі ўдумаецеся ў гэтыя словы, АМАП праводзіў перамовы з чальцамі камісіі пра тое, каб яны падпісалі гэты пратакол. У выніку яны зышліся на нейкіх нейтральных лічбах, дзе, я не памятаю, 56% аддалі нейкаму аднаму кандыдату, а перавага Ціхановскай была больш за 70%. Гэта вельмі дзіўная сітуацыя, калі могуць быць нейкія альтэрнатыўныя лічбы, кампрамісныя лічбы. Як увогуле такое можа адбывацца? Гэта як я плюсую 2+2, і мы з табой, Сергей, бы спрачаліся, усё ж такі вынік будзе 4 ці 5, і знаходзілі кампраміс 4,5. Нонсенс. МУС паведамляе, што пратэсты прайшлі ў 33 гарадах. У Менску затрымана каля 1000 асобаў, па ўсёй краіне каля 3000 чалавек. З намі з горадні на сувязі наш калега Павел Мажэйка. Павел, вітаем. І што вядома на гэтую хвіліну, якая апошняя інфармацыя на раніцу?
Вітаю, Сергій. Ну, я, може, почну з чергового протоколу, який приходить, сапраўдного протоколу, який приходить до нас. Ось, знову ж, одним з участків лічби за Світлану Тихановську амаль у 2 рази більше, ніж за Олександра Лукашенка. Ось, а що тичиться ситуації ось на даний момент, ми шукаємо, збираємо інформацію, кількість людей було затримано, бо звозили в саме різне. Навіть є інформація, що звозили людей у будинок, у помешканні турми, ось Городенська, і на оголосі розмова про більше 300 затриманих, і відомо, що з 15:00 почнуться суди, і судді будуть просто-напросто їздити сюди одразу в райвідділи, і там судити довольно буде конвейер. Ось, і правдоподобно, що будуть всім давати адміністративні арешти, тому що парніше, бо сьогодні на вечір є заклик виходить на центральную площадь городу. Мы так само звязалися з медиками городенськими, і вони про те, що ніяких критичних травмів не фіксували, були підрихтовані до того, що буде опрацовка газом з боку міліції людей на вулицях. Але так само не було, поводле медиків не було людей, яким були причинені травми з газом. Але були люди, які збиті моцно. Ось, тому така ситуація на сьогодні у Гродні. Павел, так само пишуть наші глядачі, вельми шмат пишуть нам прозвища у тих, хто зайшов учора вечором і не вернувся додому. І нема гэтых прозвищаў так само пакуль што ў базах праваабаронцаў. Ці можна да некага звяртацца ў горадні, бо так само з горадні была такая просьба знайсці блізкага чалавека. Куды людзям ісці, дзе шукаць блізкіх? Пакуль што нейкага адзінага цэнтра, дзе б збіралася вся інфармацыя, няма. Навряд ці ногу паўстане, таму што забіралі людзей, я быў сам сведкам гэтых затрыманняў, калі людзей забіралі просто тыя, хто выйшлі з крамы, там яшчэ адне, кульці недзе сидзелі ў дварах, якія нават не мелі, можа, дачынення да пратэстаў. Таму будуць увесь час усплываць новыя прозвішчы, пра якіх нават ніхто не ведае. Людзі выйшлі з дому, з хаты і не вярнуліся. Вось. Цэлую ноч учора стаялі людзі, і некалькі десяткаў людзей, там сваякі, бацькі, тых, хто затрыманы. Даходзіла нават да такіх досыць сур'ёзных, праўда, дзякуй Богу, такіх слоўных супрацьстаянняў з супрацоўнікамі міліцыі, там пад гэтым ізалятарам часовага ўтрымання, пад райаддзеламі. Вось, паступовая інфармацыя збіраецца. Ну, вось, калі, напэўна, пойдуць суды, то будзе больш зразумела і па прозвішчах, і па колькасці людзей. Павел, таксама, калі загаварылі пра інфармацыю, як выглядае сітуацыя ў горадні, бо вельмі шмат смс-паведамленняў ад гледачоў, што людзі знаходзяцца ў Беларусі ў інфармацыйным вакууме, няма доступу да інтэрнэту, няма ніякай сувязі. У горадні ці атрымліваецца неяк здабываць інфармацыю, ці хаця б часткова інтэрнэт працуе? Ну, запрацаваў стары правераны спосаб, гэта калі людзі адзін да другога пераязджаюць на роварах ці сустракаюцца і перадаюць інфармацыю, таму што сапраўды сталага інтэрнэта няма. Дзе-нідзе даходзіць інфармацыя, што недзе хтосьці там у сябе дома мае там прабіла і некую інфармацыю чапляе, людзі скарыстаючыся VPN-ам заходзяць, але можна сказаць, што проста абсолютно оторванные от информации сегодня городенцы, и вот такі способ, калі все пачинают збирацца разом для того, каб некую информацию атрымаць. З таго, што вядома, нават шэраг дзяржаўных установаў таксама, ну, як бы, фактично, можна сказать, не працуе, тому што няма інтэрнэта і не ведецца ніякае справаводства. Напрыклад, вось інфармацыя па Кастрычніцкай, па падаткавай інспекцыі Кастрычніцкага района нам прыйшла. Вось, таму па-ранейшаму інтэрнэта няма, так як пачалося учора. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Павел Мажэйка з горадні з апошнімі падрабязнасцямі. Таксама ўвесь час даходзяць смс-паведамленні з прозвішчамі. Шукаюць брата. Мы спраўдзілі ў базе праваабаронцаў. На жаль, пакуль няма гэтага прозвішча вашага брата пакуль няма. І інфармацыя ад нашых калегаў і ад чытачоў, што чэшскай пракуратуры пададзеная заява аб парушэнні санкцый у дачыненні Беларусі, таму што светашумавыя гранаты
трапляюць у санкцыйны спіс. Мы бачылі учора здымкі гэтых светашумавых гранатаў. На іх сапраўды ёсць чэшскія надпісы па-чэшску, і таму ёсць просьба, калі ў кагосьці яны захаваліся, калі ласка, захавайце іх, пазней перададзіце адпаведным ці то службам, ці можа праваабаронцам, хтосьці будзе займацца гэтым, магчыма было парушэнне санкцыяў і адказныя за вось гэтую пастаўку супраць народных сродкаў, яны будуць пакараныя, маем надзею, таму што гэта ў Еўропе. І яшчэ інфармацыя, што, праўда, таксама не пацверджаная, але ёсць першае відэа. З'явілася інфармацыя о тым, што і Белсат гэта піша, у беларускім металургічным заводзе ў Жлобіне нейкі ці то пратэст, ці забастоўка адбываецца, таму што сцягваюцца аўтазакі туды. Але таксама ёсць смс-паведамленне ў нас ад родных, якія жывуць у Швецыі, але ў кантакце са Жлобінам, кажуць, што людзі ў інфармацыйным вакууме, менавіта ў Жлобіне. І яшчэ вельмі важная інфармацыя з апошніх хвілінаў. Праваабаронца вясны падаў інфармацыю, што один чалавек загінуў падчас пратэсту ў Менску, але Міністэрства ўнутраных справаў гэтую інфармацыю абвяргае. Ці можна давяраць МУС, мы тут не бярэмся каментаваць. Я думаю, што не будзем таксама казаць, пачакаем таго, што была ж такая сітуацыя ў 6-м годзе, таксама падавалася, загінуў мужчына падчас пратэстаў, але пазней ён з'явіўся, было названа ягонае прозвішча, ён даў інтэрв'ю. Вельмі спадзяемся, што ў гэтым выпадку адбудзецца таксама. Вельмі не хацелася, каб хтосьці загінуў. Выходзяць затрыманыя, нам кажуць, з маскоўскага РУ, Дзяніс Дзюба на месцы. Дзяніс, калі ласка, табе слова, і, магчыма, таксама тым, хто выйшаў. Прывітанне зноў студыя. Ўжо 25 чалавек сабралося родных тых, каго затрымалі, прывезлі сюды, меркавана у Маскоўскага раёна. І вось хвіліну таму пачалі выпускаць некаторых затрыманых учора. Выпусцілі ўжо дваіх, Уладзіміра і Цімура, і зараз Уладзімір распавядзе, як яго затрымлівалі і што адбывалася ўсю ноч пасля. Владимир, вітаем вас. Мы у наўпроставым эфіры. І распавядзіце, калі ласка, дзе вы знаходзіліся, як адбывалася затрыманне, як паводзілі сябе праваахоўнікі? Мы находились в московском РУВД. Пасля чаго, скажыце, што адбывалася, калі вас затрымалі, у якіх абставінах вы былі затрыманыя? Мы уже направлялись, собственно, домой и, пытались пройти по улице, и подъехала машина, спецтехника, запустили шумовую гранату, и затем, собственно, мы бросились во двор, где спрятались, но нас потом нашли. Ці гэта было сілавое, брутальнае затрыманне? Як гэта выглядала? Нет, мы сразу дали понять, что мы добровольно сдаемся, и ничего брутального такого не было. А что казали? Нас задержали, просили данные, и, собственно, затем посадили машины и привезли в Московское РУВД. А что у Раусе? Вы провели там ноч, наколькі мы разумеем. Что казали у РОВД? Там особо ничего такого не говорили. То есть посадили людей, потому что приезжали еще машины, и посадили людей просто лицом вниз. Ці шмат затрыманых вы бачили у сярэдзіне РОВД? Около 60. Светка, жанчына, якая туды заходзіла, паведамляла нам, што былі крыкі ўнутры РОВД, што, магчыма, кагосьці там білі, ці вы можаце гэту інфармацыю неяк пацвердзіць, ці гэта праўда? Честно говоря, не могу ни подтвердить, ни опровергнуть, потому что, был какой-то шум, но не знаю, были ли это крики. Што вам сказалі, што далей? Будзе суд, ці проста вас выпусцілі? На вас складалі пратакол нейкі? Да. Мы подписали ходатайство обязательство прийти по делу об административном правонарушении.
Дзякуем за гэты каментар. Гэта маскоўскі РОУС Менску, адкуль пачалі выпускаць некаторых затрыманых. І вось гэта апошні каментар спадара Владзіміра. Вы ўвесь час паведамляеце спадарства нам пра тое, што Беларусь у інфармацыйным вакууме. Сябры з Магілёва і Менску, хто не паспеў устанавіць ніякіх VPN, нічога не ведаюць. І даводзіцца распавядаць па тэлефоне. Гомель без интернета, Белтелеком, мобильный МТС и А1 блокируют весь доступ на все иностранные домены. Telegram, Skype, Viber не працуюць. Дарэчы, праз проксі VPN ўсё ж таки працуе Telegram, змаглі выйсці на сувязь са мной таксама мае знаёмыя, якія учора спрабавалі даехаць у цэнтр Берасця. Не атрымалася гэта, таму што ўсе вуліцы былі заблакаваныя, але раніцай распавядалі людзі, якія былі ў Берасці, што спачатку ўсё было мірна, а пазней была спроба брутальна ўсіх разагнаць. Чым гэта скончылася, сведка не ведае, таму што паспеў зысці адтуль. У горадні таксама праблемы з сувяззю, з інфармацыйным доступам. Інфармацыя вакуумная досыць, интернет очень плохо работает, пишете вы в основном VPN. Таксама сведчанні чытачоў Белсату пра ўчорашнюю ноч. Вось відавочна, што ўсё ж такі адблакоўваецца дзе-недзе інтэрнэт. Наш тэлеграм-канал Белсат паведамляе, што в районе Молодежной пасля сутычкі з АМАПом пыталіся прабіцца да стэлы, сталі ў сцэпку, скандавалі міліцыя з народам. АМОН пачаў давіць і дубінкамі, і шчытамі. Людзі ў сваю чаргу пачалі даваць адпор. Затым АМАП адступіў да аўтазаку, дасталі адно ці два нейкіх ружа, хутчэй за ўсё з гумовымі кулямі і слезацечным газам, і адкрылі агонь па шчэпке в упор. Вельмі мала у нас інфармацыі, але дзякуючы вам, спадарству, у тым ліку, смс-паведамленні, мы спрабуем і стараемся спраўджваць гэту інфармацыю і таксама падаваць тое, што адбываецца ў краіне. Ужо цяпер з намі на сувязі гомельскі журналіст Яўген Меркес, якога учора таксама затрымлівалі. Яўген, вітаем. Як выглядала затрыманне і што адбывалася потым, і як выглядае сітуацыя ў Гомелі? Вітаю вас. Так, сапраўды, мяне дзесьці ў раёне 8 гадзіны вечара трое супрацоўнікаў міліцыі ў штатскім затрымалі і сказалі праехаць у аддзел крымінальнага вышуку савецкага раёна горада Гомеля. Нібыта адбылося нейкае злачынства, нейкі крадзеж, наконт якога мяне трэба праверыць. І там я знаходзіўся да ночы наступнага дня, дзесьці толькі о 2 гадзіне мяне адпусцілі, протаколаў не складалі, але тым не менш мэта затрымання відавочная, каб я, як журналіст, не асвятляў тое, што адбывалася ў гэты час у Гомелі. Але, як перадалі мне мае калегі і мае сябры, у Гомелі ўвечары людзі пачалі збірацца ў раёне цэнтральнай плошчы Леніна і на цэнтральнай вуліцы Савецкай горада. Па мер таго, як людзей станавілася ўсё болей і болей, час ад часу пачынаў прыязджаць АМАП і затрымліваць тых, каго мог вычапіць з натоўпу. Людзі ратаваліся ў суседніх дварах, былі разнастайныя традыцыйныя, на жаль, уж для нашай краіны пагоні, затрыманні. Людзі паступова ад цэнтральнай плошчы перасунуліся да плошчы Паўстання ў Гомелі, дзе знаходзіцца таксама помнік з танкам, дзе таксама працягнуліся затрыманні. Агулам вядома, што ў Гомелі некалькі дзясяткаў чалавек былі затрыманыя, часам вельмі брутальна. Відэаздымкі гэтага ёсць у тэлеграм-каналах. Паведамлялася таксама пра тое, што былі затрыманы і іншыя незалежныя журналісты, у прыватнасці Павел Міцкевіч у Гомелі быў затрыманы ўвечары і адпушчаны толькі о 5 гадзіне раніцы сёння. То бок атрымліваецца, што чыніліся ўсялякія перашкоды для незалежных журналістаў, каб яны не змаглі асвятляць якім-кольвіч спосабам падзеі, якія адбываліся у тым ліку ў маім родным горадзе, але ўсё ж такі даходзілі відэакадры гэтага затрымання. Мы таксама напярэдадні каментавалі гэта ў студыі, Яўген. Вось там было бачна, што з аўтазаку выскокваюць не нейкія
звычайныя амапаўцы Не ў чорным. амапаўцы, не ў чорным, там две асобы вываліліся, прычым адна спатыкнулася і носам ударылася, але вываліліся з аўтазаку міліцыянты ў белых кашулях, у форменных фуражках, у гальштуках, то бок гэта былі звычайныя ці то нават дарожна-патрульная нейкая служба, а таксама ў блакітных кашулях гэта могуць быць і участковыя нават звычайныя, то бок ці гэта праўда, што не засталося ў Гомелі нейкіх сілаў такіх спецыяльных? Так, гэты факт я могу пацвердзіць яшчэ і па тым, што пакуль я знаходзіўся ў кабінеце ў аддзеле крымінальнага вышуку, то дзесьці ў раёне 9:30 вечара аб'явілі збор усіх наяўных супрацоўнікаў актавай зале. Усе тэрмінова пачалі бегаць, пераапранацца зноў. Вось супрацоўнікі міліцыі ў белым, гэта тыя, хто быў задзейнічаны на працягу дня на участках для галасавання. То бок і яны былі задзейнічаны, і ўсе наяўныя сілы. То бок сапраўды гэта былі такія апошнія рэзервы відавочна праваахоўных органаў у Гомелі. Ну і вяртацца яны пачалі ўжо дзесьці у раёне 1-й гадзіны ночы. То бок усю ноч ты правёў вось у гэтым малапрыемным месцы і не давялося, напэўна, не адпачыць. Як паводзілі ў дачыненні да цябе праваахоўнікі? Як яны размаўлялі? Што казалі? Ці быў нейкі ціск, гвалт? Як гэта выглядала? Ну, адносна мяне ніякага гвалта ўчынена не было, то бок было відавочна, што я знаходжуся на нейкім трохі іншым становішчы, як незалежны журналіст. Іх мэта была проста ізаляваць мяне, не складаючы ні пратаколаў, як я ўжо казаў, нічога іншага. Адпаведна, это былі проста вельмі доўгія, нудныя 6 гадзін, але ў суседніх кабінетах, асабліва калі ўжо пачалі прывозіць іншых затрыманых, як я зразумеў, нават у отдел Советского района Гомеля доставляли людей, которых затрымлівалі ў цэнтры, то там часам было чуваць, што все на нервах, все злуюцца, крычаць, выкарыстоўваюць нецэнзурную лаянку. Пры мне заводзілі аднаго хлопца, Дмітрий Скуціна. Я так не паспеў зразумець, і это адзін з затрыманых у цэнтры Гомеля. Вось масава ўсім абкатвалі адбіткі пальцаў. У міліцыянтаў не хапала раздрукаваных пратаколаў, обшуку, стандартных пратаколаў затрымання. Бо яны бегалі з кабінета ў кабінет, таксама прасілі там дадрукаваць максімальную колькасць, бо, маўляў, у тых столькі затрыманых. Яўген, тыя затрыманыя, которых ты пабачыў, магчыма, у Русе, ці людзі не выглядалі на збітых, як вось гэты момант? Ну, вось той хлопец, которого при мне у гэты кабінет все-таки завялі здзейсніць дактыласкапію, выглядаў сапраўды таким пабітым, яму відавочна дасталося і па рэварах, па спіне, ён трохі кульгаў. Вось, ну, у астатнім быў збольшага здаровы. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Яўген Меркес, наш гомельскі калега. Тым часам з'явілася інфармацыя ад Міністэрства ўнутраных справаў. Яны яшчэ раз афіцыйна кажуць пра тое, што не было загінулых у выніку учорашніх пратэстаў. Больш за тое, кажуць, што баявой зброі не ўжывалася. Ну, дзякуй, што не ўжывалі баявую зброю. Яшчэ не хапала ўзяць аўтаматы Калашнікава і страляць у натоўп. Затое стралялі гумовымі кулямі, якія рабілі таксама значныя шкоды. Мы бачылі гэтыя фотаздымкі з вырванымі кавалкамі, просто, прабачце за падрабязнасці, мяса з ног. І таксама гэтыя светашумавыя гранаты, калі яны траплялі ў людзей просто падчас лёту, не падалі на зямлю, а просто ламалі косці некаторым, і былі сведчанні пра тое, што камусьці яна трапіла ў жывот і вялікія пашкоджанні былі цілесныя. Безумоўна, гэта інфармацыя з'явіцца, яе не атрымаецца схаваць. Пытанне часу, так, калі гэта атрымаецца зрабіць. Вось увесь час вы пішаце нам смс-паведамленні пра абмежаваны доступ да інтэрнэту. Гомельшчына таксама мае такія праблемы. Гомельская вобласць, гаворыце вы. Дзякуеце за нашу працу, беларусы Канады. Таксама смс-паведамленне зноў жа з Нямецчыны з пытаннем, як можна дапамагчы нам у нашай працы, як можна дапамагчы Беларусі і беларусам. Тут дапамагчы можна толькі адным — салідарнасцю.
Салідарнасцю, але і таксама на Фейсбуку, калі ласка, пацікаўцеся, адбываецца збор сродкаў на дапамогу ўсім пацярпелым у выніку палітычных рэпрэсій у Беларусі. Наколькі я памятаю, Фейсбук-аккаунт Алексей Лявончык праводзіць гэты збор. Грошы сапраўды трапляюць да людзей, які іх патрабуюць, на суды, на тое, калі хтосьці губляе працу таксама. Так што знайдзіце гэты аккаунт у Фейсбуку, там ужо сабрана неверагодная лічба, я не памятаю, якая каля 150 тысячаў еўра было сабрана спачатку. Гэта велічэзная сума сапраўды, і ўвесь час збор працягваецца. Я думаю, што гэта можна зрабіць. Вось вы пішыце з Канады нам, што тут бай не працуе праз інтэрнэт. Усё, што знаходзіцца гаспадарства ў дамене BY, мае праблемы. Гэта і наша Ніва BY, і не зусім праўда, хацеў бы скарэктаваць Сергея. Часамі з'яўляецца доступ. Незалежныя старонкі, не дзяржаўная інфармацыя, не. Але вось калі вы хочаце зайсці, напрыклад, на Bell2BY, ці на сайт віншаванне Сі Цзіньпіня для Лукашэнкі, ці на сайт Президент Говбай, так, Александр Лукашэнкі, вас туды запусціць, вы даведаецеся пра тое, што біятэхналагічная карпарацыя сёння пачала сваю працу. Александр Лукашенко далей распавядаць будзе пра сеў палей і пра уборную кампанію ў Беларусі. І падказваюць мне, што ўжо на сувязі з намі з Менску ёсць Александр Папко, наш карэспандэнт, а побач з ім прэсавая сакратарка штабу Святланы Ціхановскай Ганна Красуліна. Не ведаю, хто дакладна на тэлефоне. Алесь, можа ты? Добрый день, это так, это Александр Попко, вітаю, коллеги. Алесь, калі спадарня Ганна побач, то будем рады яе пачуць і задаць пытанне. Так, конечно, вот я уже передаю трубку спадарніка Ганне Красуліной. Спадарня Ганна, добрага дня, хаця цяжка назваць гэты дзень добрым. Як прайшла ноч у вашым штабе кандыдаткі Святланы Ціхановскай і якія планы, бо усе чакаюць якой-колевіч інфармацыі? Значит, ночь прошла, как вам сказать, конечно, когда насилие совершается в городе и поступают тревожные новости о том, что может быть даже есть жертвы, то, конечно, это катастрофа. Мы крайне возмущены, что власть на это пошли. Это преступление против народа, против мирных граждан, которые вышли выразить свое желание перемен, свое желание честных выборов и несогласие с тем, что творят власти в нашей стране. В остальном, как бы мы ночевали в штабе, завтракали в штабе, мы находимся все вместе в центре города, мы с народом, мы присутствуем в этой повестке, хотя у нас полностью вырублен интернет, и, к сожалению, у нас плохая связь насчет получения информации. Что касается дальнейшего... Так, пробачьте, что перебью, протягивайте, коли ласка. Да, что касается дальнейших наших планов. Значит, мы будем действовать всеми способами, включая юридические, поэтому сейчас, пожалуйста, все, у кого на участках не посчитали правильно, а мы, кстати, имеем 86 участков, которые дали информацию, что Светлана победила. И мы продолжаем получать эту информацию, где Светлана победила, причем перевес в 3-4 раза над Лукашенко. То есть мы видим уже, что победа действительно за нами. Так вот. Спадарня Ганна, пробачьте, калі ласка, колькі таких участкаў, тому что было невыразно? Уже 86. 86 уже. 86. Гэта дзясяткі, тое, пра што мы ўчора ўвечары казалі, тады ўжо было вядома пра 20 прынамсі. Гэта лічба ўражвае. Як вы каардынуеце ўсю гэту інфармацыю, калі ў краіне няма інтэрнэту? По телефону, это честным людям поступает информация, они это все фиксируют. Спадарня Ганна, помните, создана целая структура, она занимается этим. Спадарня Ганна, галоўная інфармацыя цяпер ад нашых гледачоў і ад людзей, што рабіць далей. Ці ёсць нейкі план на вечар, напрыклад, бо гаворка ішла пра тое, каб выходзіць на вуліцы. Ці вы да нечага заклікаеце, ці не? Значит, слушайте внимательно. Первое. Пожалуйста, зафиксируйте, если на вашем участке в протоколе написано, что за Светлану Тихановскую 25 голосов, а вас собралось, и вас уже как минимум 6, пожалуйста, это зафиксируйте. Пожалуйста, напишите жалобу в милицию о том, что нас реально 26, а в протоколе 25. Имя, фамилия, отчество, место проживания, подпись. И этот список направьте, пожалуйста, в милицию. Это основание для того, чтобы провести повторное голосование на вашем участке. Это надо сделать в течение 1-2 дней. В
сегодня-завтра. 3 дня у нас на обжалование всего. Дальше. То, что касается сегодняшнего вечера. Каждый взрослый человек имеет право на мирный протест. Мы об этом говорили. И если человек, взрослый, принимает решение о том, что он готов выходить на улицу на мирный протест, это его право. Не нужно, единственное чего, не нужно провоцировать и поддаваться на провокации. Нужно постараться, чтобы протест был действительно на самом деле мирным. Нужно пытаться добиться того, чтобы вот эти вот милиционеры или члены участковой комиссии, чтобы они переходили на нашу сторону. Мы с вами уже свидетели этого. Уже в Кобрине ОМОН разговаривал с протестующими, опустив щиты. То есть мы реально видим, что этот процесс начался. Поэтому сейчас не нужно, как вам сказать, идти на прямые столкновения и получать какие-то серьезные увечья, например, да. Лучше сохранять жизнь и здоровье и рассчитывать на то, что как бы раз этот процесс пошел, значит, он будет сейчас нарастать. И реально весь народ действительно устал, и он требует, чтобы эта власть ушла. Поэтому просто день за днем мы с вами должны усиливать наше мирное давление, будь то забастовками, выходами на улицу и другими действиями юридическими, для того, чтобы режим понял, что белорусский народ не загнать обратно в стойло, что белорусский народ проснулся, вышел и требует, чтобы с ним считались, и он больше не позволит над собой издеваться. И когда власти это поймут, а они поймут, то мы с вами добьемся мирной передачи власти. Але таксама ўжо з'явілася віншаванне Владзіміра Пуціна Александру Лукашэнку з перамогай. І ёсць таксама інфармацыя, што Святлана Ціхановская, кандыдатка вашая, не прызнае вынікаў выбараў. То як на гэта рэагаваць? Ці ўсё ж такі вынікі гэтыя вы не прызнаеце? Ну, конечно, нет. Мы же верим собственным глазам. Мы видели вчера на участках. Мы видели многотысячные толпы, которые поддерживали людей, многотысячные собрания, которые поддерживали Светлану во время ее митингов. Мы видим, как сейчас ее приветствуют и что происходит. Люди требуют, чтобы считались их мнением. А их мнение, что наш новый президент, это Светлана Тихановская. Светлана Тихановская... А то, что Путин поздравил, Коли ласка. Да, что касается Путина, который поздравил, но, видите ли, как бы вам сказать, у него никаких вариантов не было. Святлана Тихановская з'явіцца сёння сярод мітынгоўцаў на гэтым мірным пратэсце, пра які вы кажаце? З'явіцца яна на ім? Ці сама Святлана Тихановская з'явіцца на вуліцах сталіцы? Вот, да. Вот смотрите, учитывая ситуацию, которая сложилась вчера, когда реально взрывались там светошумовые гранаты, стреляли резиновыми пулями, и автозаки шли на народ, мы видели, что власть, к сожалению, проигнорировала наш призыв к мирному решению вопроса, и она действует силовыми методами. Так вот, тут Светлана не знает, и никто не может сейчас ей вот это действительно аргументированно показать. От того, что она появится во время митинга и выступит перед собравшимися, вот это насилие, оно уменьшится в отношении собравшихся или увеличится. Вот если бы мы точно знали, что оно уменьшится, то не вопрос, то она бы выступила. Но не дай бог, если это приведет к усилению, понимаете, насильственных действий против народа. Спадарня Ганна, таксама ёсць інфармацыя, што штабы учора спрабавалі звязацца з кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта Сергеенкам, а таксама з міністрам унутраных справаў. І вы ведаеце, прынамсі Марыя Калеснікава казала, што зварот дайшоў. Ці ёсць нейкая зваротная рэакцыя? З вамі нехта ўвогуле з боку ўладаў, хоць нейкая афіцыйная асоба спрабавала звязацца? Пока нет. Пока не понимаем, что они находятся в шоке, в шоковом состоянии. Мы догадываемся, как сказать, желаем им побыстрее справиться со своей слабостью, выйти из шока и принять ответственные и важные доставные решения.
Яшчэ ёсць інфармацыя з горадні, што учора там была вельмі камічная сітуацыя, калі АМАП прыехаў да участковай камісіі і вёў перамовы з сябрамі камісіі, каб яны зрабілі патрэбныя лічбы. У вас ёсць увогуле інфармацыя пра гэты канкрэтны выпадак і можа пра нейкія іншыя выпадкі ціску на камісіі, каб яны малявалі патрэбныя лічбы? Конкретно по этому случаю у меня информации нет. У нас действительно нет интернета. Видимо, они накрыли вот конкретно наше место еще особенно. Мы не можем получать информацию. Нам журналисты рассказывают о разных случаях как раз, которые приходят на пресс-конференции. Из того, что я лично знаю наоборот, что комиссия, которая не вывешивает протокол, ее окружают и требуют граждане, избиратели, чтобы протокол был представлен, вызывают милицию, потому что протокол не вывешен в нарушение избирательного законодательства. В итоге приезжает милиция и просто эвакуирует эту комиссию, которая трясется и моргает, и с нервными тиками чуть как бы еле-еле засаживается в этот самый автозак, который их эвакуирует. Так, знаете, Ермошина сказала, у нас, говорит, 80% поддержки. Мы, говорит, поздравьте нас с победой, у нас большинство, а при этом в час ночи мы были вынуждены эвакуироваться из ЦИК. Вот она бы как-то разобралась, да, почему, если у нее большинство, ей приходится эвакуироваться из ЦИК. Вот чуть-чуть бы включила логику, чтобы мы не слышали таких вот заявлений. Ведаеце, Лідія Ярмошина зараз можа сказаць, у прынцыпе, ўсё, што заўгодна. Яна можа сказаць, што вашы 86 участкаў, на якіх перамагла афіцыйна Святлана Ціхановская, гэта праўда, але ў выніку па ўсёй Беларусі, канешне, перавага Александра Лукашэнкі велічэзная. Але учора яна такую дала інфармацыю, што Александр Лукашенко перамог ва ўсіх раёнах Беларусі. Гэта пакуль хіба адзінае пацверджанне ад яе тэрытарыяльна. Ці сярод гэтых 86 участкаў у вас няма такой сітуацыі, калі сапраўды ў нейкім раёне перавага аказалася на баку Святланы Ціхановскай? Тады гэта было першым такім зняпраўджаннем словаў Лідіі Ярмошынай. Значит, я видела, что много таких реальных подсчетов идет в Минском районе. Вот надо будет это посмотреть, но я пока не как бы вам сказать, это не подведено, потому что это продолжается. Этот подсчет просто продолжает поступать информация. Она стекается в штаб, и она пока обсчитывается, пока не считали. Но вот по Минскому району уже несколько очень крупных участков, которые дали 4-5 раз перевес Тихановской на Лукашенко. Вы понимаете, какая разница? Есть одна школа, по-моему, школа номер 22 в Минске. Не помню, ну вот потом уточню, да, но смысл там в чем? В одной и той же школе находятся два участка. На одном участке 4-кратный перевес Тихановской, там, где не дали честные цифры, а на втором, на соседнем, они же сидят просто буквально в одном помещении, такой же 4-кратный как бы победа Лукашенко. Но вы сами видели вчера, вот когда мы ходили, например, голосовать, как голосовали за Светлану и как голосовали за Александра Григорьевича. А, кстати говоря, очень показательный в этом смысле голосование наших соотечественников за рубежом. В российской очереди был проведен экзит-пол. Вот в российском посольстве, в России, в Москве вчера голосование в белорусском посольстве. И был проведен экзит-пол, и там под 80% победа Светланы Тихановской. Сапраўды, у экзит-полах за мяжой не толькі ў России. Я тут подтвержу, что амаль што ва ўсіх экзит-полах Светлана Тихановская набрала больш за 80% за мяжой, а, напрыклад, у Злучаных Штатах і у Ізраілі гэта амаль што 100%. Там толькі разовые... У Варшаве таксама, між іншага. У Варшаве на больш за 2000 голосов за Светлану Тихановскую, толькі 3 голосы за Александра Лукашенко, и такая же ситуация у Белостоку. У меня тут іншае пытанне. Спадарыня... Вот смотрите, просто когда мы видим реально, есть независимая социология, мы видим такие результаты, то так, почему в Беларуси должны? То есть понятно, что здесь такие же результаты, просто социологии нет. Вот и все. І ми це бачимо наглядно. Але ось тады такое пытанне, спадарыня Ганна, якое мне насоўваецца. Вось гэтыя 86 камісіяў, пра якія вы кажаце, можа тут зроблена адмыслова, гэта ніякая не шчырасць і нечэснасць камісіяў, а зроблена адмыслова на загад Цэнтрвыбаркаму, каб потым паказаць замежным назіральнікам, што глядзіце, вось ёсць у нас камісіі, дзе яна перамагае, і мы гэта паказваем. Нет. Вы что? О чем вы говорите? Если 4-кратный, 5-кратный перевес, вы понимаете, о чем это говорит? Это говорит, что подавляющее большинство граждан за Светлану
Он не может себе позволить этого даже на одном участке. Видите, мы с вами не очень часто сталкиваемся с честными выборами. Если бы мы сталкивались, мы бы понимали, что когда идет реальная борьба, то перевес, это, знаете как, за 49 на 51%, там, понимаете, 36 за одного, 37 за другого и остальные против всех. То есть обычно это вот так выглядит. Четырехкратный, пятикратный перевес, это свидетельство полного фиаско власти Лукашенко, полного. Даже если это на одном участке, поймите, это просто провал, это полный провал. И то, что Ермошина сейчас озвучивает, я тоже понимаю, что она вот тоже совершенно дезориентирована. И, не знаю, они вкидывают предыдущие заготовки, но на самом деле они должны понять, что Светлана, она всего лишь символ той надежды на будущее, которая сейчас в сердцах каждого, практически каждого, 97% белорусов. Поэтому заткнуть это и как-то уничтожить уже не удастся. Власти должны просто понять, как они будут с этим жить, когда весь народ против, он не поддерживает действующую власть. В этой ситуации управлять страной у них не получится. Вопрос это одного дня или там 2 недель, когда они поймут, что так не работает и что им придется передавать власть мирным путем. Вот мы призываем, кто поумнее, пусть там сориентируется, да, и начинает принимать ответственные решения для страны. Спадарня Ганна, калі гаварыць напрыканцы пра мірны пратэст, то гаворка ідзе пра якую гадзіну, месца? Не-не-не-не-не. Это уголовная статья, то, что вы мне предлагаете сейчас. Пусть это, например, те, кто находится за пределами нашей Родины. Але вы ведаеце, што вашыя заклікі, напрыклад, прыходзіць адстойваць свае галасы пад выбарчымі участкамі ўвечары. Учора таксама прывялі да сітуацыі, калі амапаўцы прыязджалі, хапалі людзей. Якраз сёння Міністэрства ўнутраных справаў пра гэта і паведамляла, што людзі збіраліся пад выбарчымі участкамі. Ці з гэтай нагоды да вас не было ніякіх прэтэнзіяў з боку Міністэрства ўнутраных справаў? Ці вам не спрабуюць нейкую там адміністрацыйную ці криминальную ответственность? Вообще, знаете, по Конституции мы с вами имеем право на мирный протест. Вы это прекрасно понимаете. Другое дело, что если озвучить какую-то дату и место, да, и время, то наша доблестная милиция, в кавычках, она расценивает это иначе, да. Поэтому совсем уж мы так не хотим, как вам сказать, да, но при этом мы совершенно четко заявляем, что по Конституции наши граждане имеют право на мирный протест. В частности, на мирные демонстрации, на забастовки. Пусть это будет предупредительная маленькая забастовка, пусть она будет сначала на 10 минут, а потом на полчаса, а потом на час. Мы не предлагаем сразу к бессрочной переходить, но просто власти должны понять, что так сейчас больше управлять народом, как они делали это раньше, не уважая его и влияя просто каждому в лицо и в душу, да, больше не получится. Спадарня Ганна, дзякуем вам вялікі за гэты каментар. Мы маем надзею, што будзем з вами звязвацца яшчэ ўвечары. Мы будзем працягваць наш эфір пасля пэўнага перапынку і будзем даведвацца пра іх гэтую інфармацыю, гэтыя лічбы, якія сцякаюцца ў штаб. Таксама пра забастоўку. Вось ішла размова пра забастоўку на БМЗ. Паведамляюць сільныя новасці. Гэта Жлобін. Кіраўніцтва просіць не парушаць працоўных адносінаў, іначай пагражаюць звальненнем. Каля 50 чалавек згодныя звольніцца, паводле словаў працаўнікоў. Таксама няспраўджаная інфармацыя, але яна таксама з'явілася, што нібыта забаставаў БелАЗ. Гэта мы таксама будзем яшчэ удакладняць. Дарэчы, калі пра гэта пішуць сільныя новасці, хутчэй за ўсё гэта ўжо пацверджаная інфармацыя, таму што гэта журналісты, яны правяраюць, у іх ёсць свае крыніцы, і ў Гомлі гэта даволі ў гомельскім вобласці гэта даволі моцнае выданне. Яшчэ прозвішчаў вельмі шмат тых, хто не вярнуўся дадому пасля гэтай ночы. Увесь час Ігор спраўджвае, але, на жаль, у гэтых спісах, ну, пакуль што мы не бачым. Няма, але вы самі разумееце, што ў гэтым спісе зараз знаходзіцца афіцыйна каля 3000 чалавек па Беларусі. 177 асобаў праваабаронцаў, а МУС паведамляе пра 3000 асобаў, то бок тут няма нават па сутнасці 5% тых, хто быў учора затрыманы. А ўжо цяпер у нас на сувязі Москва. Глеб Беліченка, і ён распавядзе нам пра рэакцыі ў Расіі на тое, што адбывалася ў Беларусі. Глеб, ці чуеш нас?
Да, коллеги, слышу. Добрый день. Насколько он может быть, конечно, добрым. Если вчера российские медиа как будто бы ждали отмашки, то сегодня в первой половине утра, в принципе, наблюдалось то же самое. Например, на канале «Россия-24» в утреннем выпуске были лишь сухие цифры, сухие факты. Те цифры, которые озвучивают, естественно, белорусские государственные агентства. В выпусках новостей Первого канала, опять же, в утреннем выпуске тоже были исключительно данные экзит-полов, данные официальные, которые предоставляют белорусские агентства, и буквально одна строчка о протестах, которые всю ночь буквально сотрясали Беларусь. Там не было картинки шокирующей, которую мы все наблюдали последние сутки, не было каких-то данных о жертвах, то есть все достаточно сухо было. Но мне кажется, я предполагаю, что вот сейчас, когда Владимир Путин официально поздравил Лукашенко с победой, кое-что изменится, и уже буквально через несколько часов стоит ожидать совсем другого уже тона в государственных российских медиа. Также отмечу, что буквально несколько минут назад Лукашенко поздравил и Кадыров, то есть это тоже все такие, знаете, знаки, спусковые крючки для российских медиа, то есть ждем изменения в повестке. Также стоит отметить, что одной из главных тем для независимых российских медиа была тема задержания российских журналистов, кроме съемочной группы «Дождя» и съемочной группы «Настоящего времени», которые накануне были задержаны, депортированы. Обсуждают журналистов агентства, журналистов Daily Storm, журналиста «Медузы» Максима Солопова, которого, по словам очевидцев, сильно избили. Он сейчас находится, видимо, в одном из отделов полиции в Минске. Также стоит отметить, что российские оппозиционные политики стали одними из первых, кто отреагировал сегодня с утра в России на вот эту жаркую ночь в Беларуси. Например, Илья Яшин написал такой достаточно, как говорят в России, программный пост, где он сообщил, что не верит в то, что Запад, Кремль или Пекин смогут уговорить Лукашенко уйти мирно, но процесс запущен, и вот он отмечает, что ждать перемен осталось совсем недолго. Также стоит отметить, что системный политик, системный оппозиционер многолетний Владимир Жириновский отметил у себя в телеграм-канале, его цитируют РИА Новости, государственное агентство, о том, что Лукашенко потерял страну, это показали протесты, это дикость и позор. Сажать в тюрьму кандидатов в президенты, а потом в ночь подсчета голосов арестовывают протестующих. Также Жириновский отметил, что вся Беларусь восстала против Лукашенко, и сегодня мы наблюдаем его окончательное поражение. Также выступил с заявлением Григорий Явлинский, многолетний неформальный уже теперь лидер «Яблока». Он отметил, что исходя из информации последних дней и часов, можно предположить, что выборы в Беларуси сфальсифицированы. Также выступают и политологи, и эксперты. В основном это сейчас все происходит в соцсетях. Еще раз отмечу, что не государственные федеральные каналы, не интернет-СМИ какой-то аналитикой за лукашенковской, про лукашенковской по-прежнему не делятся. Так, например, политолог Екатерина Шульман, известный российский эксперт, отметила, что, судя по результатам независимых экзит-полов и опросов, в очередях на участках произошло то, что называется Владимирским перевертышем. Это когда пачки бюллетеней двух кандидатов меняются местами, то есть не нужно, в принципе, там вбрасывать, не нужно что-то рисовать, достаточно просто поменять голоса кандидатов, и это позволило, по мнению Екатерины Михайловны, это позволило государственным агентствам белорусским и государственным СМИ называть те цифры, которые они сейчас называют. Еще один российский медиа-менеджер, основатель Sports.ru Дмитрий Навоша, который вчера весь день был в эфире оппозиционного «Дождя», у которого мы брали большое интервью для проекта «Я вас услышал» в рамках программы «Вот так» на Белсате. Дмитрий Навоша опубликовал протокол с голосами, протокол с участка, который находился вчера в посольстве Беларуси на Моросейке в Москве. И цифры очень сильно отличаются от экзит-пола, которые волонтеры проводили экзит-пол вчера весь день. Там примерно 95%, наверное, тех, кто выходили с участка, они оставляли данные по тому, как они проголосовали, согласно экзит-полам. Убедительную победу одерживает Светлана Тихановская, но вот Дмитрий Навош опубликовал этот протокол, и там все перевернуто с ног на голову.
и согласно этому протоколу победил в выборах на непосредственно вот этом участке на Моросейке, вокруг которого вчера тоже было жарко. Там было около 4,5 тысяч человек туда пришло. Растянулась огромная очередь на несколько километров. И, наверное, около 1000, не менее 1000 человек не успели проголосовать. Мы обошли вчера эту очередь. Нам потребовалось более 10 минут. И все, с кем мы говорили, все были, безусловно, за Светлану Тихановскую. И это протокол, который опубликовал, вот еще раз скажу, Глеб, сапраўды гэта тое, што мы бачым не толькі пад расійскай амбасадай у Маскве і ў Петербурзе, ёсць і пад іншымі амбасадамі чэргі велічэзныя, людзі не паспелі прагаласаваць, але таксама ўсё ж такі большасць за Святлану Тихановскую. Корэспандэнт расійскамоўнай праграмы «Вот так» на Белсаце Глеб Беліченко быў з намі на сувязі з Масквы. У нас ёсць, дарэчы, рэакцыя Александра Лукашэнкі на пратэсты учорашнія, якія адбыліся па ўсёй Беларусі. Зачитаю по-российску. Мы отфиксировали звонки из-за границы, из Польши, Великобритании и Чехии. Были звонки, управляли нашими, извините меня, овцами. Они не понимают, что делают, и ими начинают уже управлять. Паведамляецца. Александр Лукашенко ўвесь час шукае нейкія трэція сілы, не разумеючы, што галоўная праблема гэта 26 гадоў ягонага кіравання. А наша корэспандэнтка Алена Дубовік, журналістка з Менску, ужо цяпер на сувязі. Алена праехала па вуліцах сталіцы, і што можна пабачыць? Вітаю. Так, у 12 гадзін я аб'ехала ўсе цэнтральныя вуліцы, была каля цэнтр выбаркамы, каля стэлы. Карацей, нічога незвычайнага тут не адбываецца. Трошкі больш міліцэйскіх машынаў, трошкі больш вайсковых машынаў. Ну, карацей, я іх раней не бачыла. Менавіта такія вайсковыя машыны, якія рухаюцца па праспекце Незалежнасці. Людзей не так шмат, міліцыянтаў у параўнанні з учорашнім днём увогуле мала, а мапаўцаў я не заўважыла. Калі зрабіць нейкі вынік, то нічога незвычайнага, нічога непойнага не адбываецца. Таксама, калі параўноўваць да звычайнага працоўнага дня, больш людзей на вуліцах ці менш людзей на вуліцах транспарту, як гэта выглядае? Мне падаецца, што людзей менш, транспарту менш, тым больш цэнтр Менску перакрыты, у сэнсе нельга тут паркавацца, перакрыты Няміга, закрытыя ўсе паркоўкі каля там дварца спорту, там машын няма увогуле. Зараз вось я знаходжуся прямо цяпер на праспекце Незалежнасці каля ЦУМу, ну тут машын дастаткова. Рухаюцца, едуць і людзі ідуць. Алена, ці ёсць нейкія праблемы, таму што паведамлялася, што праблемы ёсць з плацяжамі, немагчыма перавесці грошы, некаторыя банкаматы не працавалі. Ці ўсцяж гэтыя праблемы назіраюцца? Тое, што я сёння заўважыла, я не змагла заплаціць карткай у кафе, каб паесці, плаціла налічнымі, наяўнымі. І асабіста я больш нічога не заўважыла, ніякіх цяжкасцяў, але мае знаёмыя кажуць, што так, не зняць грошы ў банкаматах, ну і у нас праблема з інтэрнэтам. Я б з вамі з задавальненнем выйшла на відэасувязь, але я без інтэрнэта. Праблема па ўсёй краіне, сапраўды, гэта кажуць, што Telegram ўсё ж такі праз VPN працуе, тое ж самае адбываецца з Вайберам. Я маю вось таксама сваіх калегаў, за якімі ўдалося звязацца. Яны змаглі заінсталяваць у сябе на мабільных прыладах VPN і выйсці на сувязь. Дзякуем, Алена. Алена Дубовік са сталічных вуліц, якая назірае там за сітуацыяй. Таксама вы просіце паказаць яшчэ раз тэлефон праваабаронцаў, да якіх можна звяртацца ў справе блізкіх. Вельмі просім рэалізацыю зрабіць гэта, паказаць гэты нумар тэлефону. Вы бачыце, і першы гэта тэлефон, які заканчваецца лічбамі 66, гэта нумар, які таксама мае прывязку да Вайбера, то бок вы можаце туды скідваць свае дадзеныя. Я думаю, што праваабаронцы раней ці пазней апрацуюць гэтыя дадзеныя, ці дададуць у спіс, ці будуць спрабаваць высветліць, куды знік гэты чалавек. Таксама гаворка ішла пра тое, што гэты тэлефон, гэтыя нумары нібыта заблакаваныя. Пытанне ізноў жа, ці гэта робіць дзяржава, ці таму што вельмі шмат людзей тэлефануе. Таксама, магчыма, ёсць
праблемы са злучэннем, бо, як заявіла Міністэрства ўнутраных справаў, афіцыйна каля 3000 затрыманых па ўсёй краіне у нас спадарства. І яшчэ вельмі важная інфармацыя. Літаральна застаецца 3 хвіліны жывога эфіру цяпер. Потым на Белсаце будзе такая пауза на жывы эфір, але гэта не азначае, што мы развітваемся. Мы вернемся ў жывы эфір паводле беларускага часу о 17 гадзіне. Так, вы зможаце бачыць далей ўсё тое, што адбываецца. За гэты час мы паспрабуем сабраць больш інфармацыі для вас з Беларусі, таму што бачым, што ажывае пэўная сувязь з нейкімі рэгіёнамі. Магчыма, да нас дойдуць таксама кадры з таго, што адбывалася учора, але ведаеце, што нават у гэты перапынак паміж зараз і 17 гадзінай бягучым радку будзе абнаўляцца інфармацыя, вы будзеце бачыць самыя свежыя навіны. Калі іншых каналаў атрымання інфармацыі у вас няма, то прынамсі гэты бягучы радок можа стаць для вас даволі інфармацыйнай кадры таго, што адбывалася учора ў сталіцы, сёння ўначы, і таго, што адбываецца ў гэтыя хвіліны, безумоўна, мы будзем паказваць увесь час у нашым эфіры, але жывы эфір вяртаецца о 17 гадзіне паводле беларускага часу з актуальнай інфармацыяй. Тым больш, што даходзіць інфармацыя пра магчымыя мірныя акцыі о 19 гадзіне на цэнтральных плошчах беларускіх гарадоў. Пагэтаму мы будзем сачыць, пацвярджаць альбо абвяргаць гэтую інфармацыю. Усё ў нашым эфіры о 17 гадзіне. Калі ласка, будзьце абавязкова з намі. І будзе таксама рэакцыя і міжнародная, і ўжо бачу заанансаваныя акцыі у замежжы. Дзясяткі гарадоў беларусы будуць выходзіць, таксама патрабаваць ад урадаў краінаў, дзе яны жывуць, каб была нейкая рэакцыя. І, дарэчы, адна з рэакцыяў такіх прыходзіць. Літва хіба першай сказала, што не прызнае празрыстасць таго, што адбывалася у Беларусі. Так што перамога для Александра Лукашэнкі гэтая не светлая, не яскравая, як ён хацеў бы, як ён кажа, і не элегантная. І цяпер ужо ў сеціве мы можам чытаць, што Александр Лукашенко гэта не толькі апошні дыктатар Еўропы, але і крывавы дыктатар Еўропы. Хацелася б, каб гэта інфармацыя, конечно, не пацвердзілася з гэтымі ахвярамі. Будзем спадзявацца, што гэта не так, але сам разгон і спосаб, у які гэта ўсё адбывалася, конечно, кажуць пра тое, што Александр Лукашенко гатовы на ўсё, каб пасінеўшымі пальцамі трымацца за трон. Дзякуем на гэты момант. Застаньцеся, калі ласка, з намі. Для вас працаваў Ігор Кулей і Сергей Падсасонны. Не пераключайцеся, заставайцеся з Белсатам і беражыце сябе. Жывы эфір о 17.
Да, цена. Никакой не сказал. Финальную часть. Один нагребли, уже второй вместо него приехал.
стороне, где Стелла? И куда ты ушла? Куда? Дальше по проспекту? Где сама Стелла? По диагонали. Надо туда тоже, там же шумовые гранаты тоже закидывают. Блядь, ну не есть. Сейчас я буду искать объектив. Трендец, конечно, просто пиздец. Это просто... Ну, блядь, тут весь этот перекресток, крест это виден. Со всех сторон подступы. Первая или вторая? Так ты же на самом этом самом. На самом авангарде. Наиболее близкое место к винтам. Уйдите вглубь, если они точно будут сейчас закидывать гранатами, потому что последнее крыло перекрестка осталось. Да, все остальное разогнали. Они сейчас будут сконцентрировать удар на вас. Алло. Разгоняют. Ну, как сейчас уже не забирают, просто разгоняют. Но сначала закидывают гранаты, потом, блядь, пиздуют. Вот осталось, вот, щитами все чуваки на этой стороне сконцентрировались на вашей. Да. Отойдите только вот подальше чуть-чуть. Помаши ручкой. А я тебя вижу. Ты прыгнула? Ты прыгнула? Я тебя вижу. Воздушный поцелуй пошли. Ну этот поцелуй-то уже нет. Раз сейчас чуть-чуть приблизился. О, вижу, да. А кто в синем слева от тебя? Это... вот. И велосипедист перед вами измечался. Короче, все. Давай.
Скоро на мигалках или, значит, скоро будут гранаты. Ну, без таких мигалок.
Алло, с тобой все. Куда вас оттеснили? Ну, уже все зачистили, в принципе, этот перекресток. Уже машины даже с вашей стороны поехали. Ну, где-то, не, еще где-то, как бы, тут... Ну, тут еще гремит с одной стороны, но я уже там не вижу, наверное. Но то, что напротив вас было, там уже чуваки мусорки на дорогу выкинули, там уже с транспортом разгоняли, и водомет, и эти машины, блядь, с ковшами. Так что там, все уже рассосались там или как? Как там, или всех, или гонят, все гонят просто их, и вас в том числе, или вы где-то остались в парке? Ага, то есть вы как бы пропустили эту штуку. Тут еще вот в сторону Кольцевой почему-то, ну, щитами загорожено, и они перевернуты почему-то в сторону центра. То есть они оттеснили туда чуваков в сторону Кольцевой. Не, я говорю, по Кольцевой дороге дальше туда, к Минск-арене, имею в виду. То есть они почему-то стоят в перевернутой Экстелле. Не знаю даже почему, потому что тут уже всех как бы разогнали, они с щитами стоят в сторону центра. По-моему, на самом начале жертвы было прям под окном чувака. Это который вот напротив дома, да? Не вниз, на разделительной полосе с двумя минутами. То есть его хотели затянуть в автозак, но он потерял сознание, потом долго. Короче, там. Что вы куда уже сюда идете или что, какой у вас был? Угу, давай. Олег. Здорово. Я на Стелле. Ну, я не с народом. Я там, где я говорил. Ну, тут уже, в принципе, подобно, что все скончилось. Я на тачке, но еще пока все заблокировано. В какой тачке? Куда ко мне поедет? В смысле, на район?
Спачатку была цемра. Але з'явілася яна. Тэхналогія, якая змяніла тэлебачанне. Тэлебачанне падуладнае табе. Перамажы час. Будь там, дзе хочаш. Глядзі тое, што любіш. Глядзі